Вітаночки, вітаночки, божих на бульбаєт. Я навіть вітаю. Я, щиро кажучи, я фарбувала собі, дофарбовувалася красей. І навіть не зауважила. Дякую велике за те, що застаєшся у Катіни сім'ї вже 8 місяців. Супер великий коточок і вітанки орегано. Гэта песня для котки. Вядома. Котики поют. Песня для коток, гульня для коток. И песни для коток. И про коток. Усім вітаночки. Так. О! Рабаті. Яна з'явилась у стімі. Вось. До речі, вось. Контекст. Сьогодні ми стрімім гульню, яка вось вийшла вось тільки що, 7 хвилин тому, на ПК у стімі. На свічі вона вийшла, я думаю, уночі. Вось, вона називається Little Kitty Big City. Вось, яна ось тільки що я обновила сторонку, яна з'явилася у стімі. Я її зараз давайте набуду потиху, тому що для її не було передзамови, то бок її прийшлося ось. Я літерально її купляю ось зараз. Зараз я її спампую і ми будемо гуляти. Гэта гульня, відавочна, про котиків. Я її чекала з 2021 году, я її убачила у ТікТоку. Вось, таму зараз будзем глядзець, што гэта... О, за гэту песню яна мяне сцішыць. Таму будзе вось гэтая песня. Так, што у нас я яе купіла? Зараз я уключу загрузку. Вось, я яе бачу. Усталяваць. Усяго толькі 1 гігабайт? Шмол! Little Kitty, Big Pippi. Вітанки Гетхампер, вітанки Дракоша. Всіх вітаю. Капець, у мене... Я ось Cult of the Lamp я не стримила на релізі. Я, напевно, на релізі тільки стримила... Амаль на релізі стримила Phantom Liberty. О, запампувалася. Дякую великий Хедхампер. До речі, у мене мусить бути бот, який нагадує, але він не нагадав, тому я доходив збираю лапки на вертані Драгауторика, тому коли у вас є лапки. Вітанки мегапозерські. О, дякую великий Ореган. Я, до речі, намалювала лапки, але їх не видать. Це гульня про чорну котю, ті котика. Я її ось... лапки. Я намалювала їх собі на щочках. Сподіваюся, їх хоча б трошки бачно. О, лапки, мої лапки. Ха-ха, дякую вам всім. Вітанки. Пайшли лапки, пайшли. Добре. Я нас спампувалася. Зараз, можливо, будуть некоторі технічні не проблеми, але я буду глядіти, як я можу її захопити, яким чином. Я її змогу стрімити праз режим захопу гульниці, праз режим захопу в окна. Зараз будемо трошечки розбиратися з гэтым, тому що яна тільки що вийшла, і я її тільки що спампувала. Ось, тому будемо глядіти, що і як. Давай. Ей! Добре, пакуль што, напэўна, рана гэта уключаць. Так, а як вярнуцца на звычайным рэжыме? Я забылася як. Всё. Дзякуй. Так, всё. Я яе запускаю. Всё. Я падрыхтавала сабе... О! Написано, берите контроллер и чильте. Всё, у меня есть контроллер. Цудоўна. Гэта... логично, тому що вона виходить разом з... Вона виходить не тільки на ПК, вона виходить на ще на Xbox і на Nintendo Switch. Тому, відовочно, треба був геймпад. На всілякий випадок він побач. Все. Так. Ви зараз її не бачите. Зараз я трошечки не відказую. І закрилася. Гульні на релізі. Уф. Так, ми поспробуємо ще раз. Я зараз буду праз Display Capture вам показувати. Так, напевно, буде більш
Лепш. О! Ну? Давай, давай, гульня. Ти зможеш. Так, написано. Котя рекомендує використовувати контролер. Have fun. Веселіться. Підписана командою розпрацовщиків. Добре, добре. Коли веселіться треба, ну, тоді будемо веселіться, отрымлюється. Так, ух. Так, я зараз, напевно, сховаю Spotify. Хвилинку. Пробачте. Блин. Так. Кабьон тут не висел. Я его просто закрою и вернусь до гульни. Ей! Новая гульня! Я ще й про котиків. Почекайте. Ви чуєте гук? Вітанки, вітанки. Ви чуєте гук? Такі приємні, видаєте, ASMR-ні. Клас. Добре, глядім, що у нас по опціях. Які у нас є мови на вибір? Ну, відовочно, з їх усіх я веду тільки англійською, тому ми будемо гуляти на англійській. Так. О! Можна ручками поміняти, лапками, які мапінг. Музика глушить мої почуття, я губляю свій боль серед шерих дворог. Є, настрой. Ну, органа на місці, правильно, треба використовувати. Так, графон у нас, я поставлю поки що на найвищіше, то бок на найлепші налади. Потім я повеличу собі трошки шрифт, тому що я сляпая, але не хочу поки що бути у окулярах. Ось. Блін, ось лапок не видать. Лапка, ось лапка. Ось. Давайте... Все. Все на месте. Класс, класс. Уф! Все, мы готовы, мы готовы, мы готовы. Ці готові ми розпочати нову гульню? Я думаю, ми готові. Go! Виглядає би город у Японії ніякий. Це ми? Мяу! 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 Мя, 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 мя. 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 Мя, мя, мя. Мя, мя, мя. Мя. Мя.
Мя. Мя. Мя. Мя. А. А. Мя. Хе-хе. Мя. Мя. Мрр. Мря. О, мя. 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 А! Мя. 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 А! Мя. Мя-мя-мя. Мя. Ага. Бррр. О, все. Час на мяўканне скончыўся. Все. Крацей, што я зразумела пакуль што з кіравання, божа, які хвасток, што можна лапкамі рознымі. Гэта так міла. Гаспадары дурні, ну, я цалкам згодная. Гэта жэсць, як можна коціка так пакінуць. Так, на што я скокала? А. Мяу. Ага, на Y мяўкаем. Лепшыя гульні гэта у тыя, у якіх можна мяўкаць, націснуўшы на кнопку. Здаецца, у Stray было на X, тут на Y. О, якія тут мілыя анімацыі, гэта просто жесть. Ага, скокнуць. Што можна зрабіць з гэтым шлангам, каб ён не рабіў нам вадзічку? Мяу. Як? Сюди можна скочити. О, круг! Ясно. Ну, і добра. З гэтай птушкай мы ще разберемся. О! Эхе!
Мячик. Хе-хе. Мячик. Некие фуры мужчины малеваны. Мы не любим водичку. Так, мы не любим. Где мячик? Вось мячик. Водичка. Мы не любим водичку, тому мы поп'ємо водичку. Зараз, добре. Дякую за водичку. Я спробувала скупнути на лісті, але мені не отрималося. Зараз час поспробую. До речі, вітанки, просто втану. Ну я. Добре. Тут есть... О! Я так могу. Так, почекайте. Зараз головний фіксик на районі все повирішає. Не повирішаю. Добре. О! Вось так я можу скокнуть. Дякую. Я могла б сказати, що ну, мені просто під кожну гульню я зробила спеціально для цієї гульні, але насамрэч у мене амаль на кожну гульню таке оздоблення, тому що я люблю котиків просто. Я не молоток, ось у нас є стример, цудовний молоток, ось ён під кожну гульню робить оздобу. Ось, бачите, я не можу зачепитися за це листя, тому... Ось так. За листья зачепиться я не могу. Тому придется шукать іншие варіанти. О! Хата! Хе-хе! Так, ну нам треба... Нам треба. Треба, я лечу. Добре. Покинем пока что. Ну, ось бачите? Все правды. Где там? Посылка на молотка. Вось он. Молоточек. Давайте возьмем с собой молотка. Все, теперь у нас сапраўды калаба стрим. Ой, стрэй цудоўная гульня, я цалкам згодная. Вельмі падабаецца. Мне, правда, першая палова для мяне страшная, тому што я гэтых маленькіх хэдкрабаў дуже баюся, просто тому што траўма праз Half-Life з дзяцінства. Ну, капстрым, уху! Молоток. Бачыце? Оп. Найс. А мяукнуть мы можем? Ясно. Мы не можем мяукнуть, покуль у нас штосьці у роце. Так. У гэты момант вельмі падобна, ведаеце, на гульню Cat Lateral Damage, якую я таксама праходзіла на стрыме, вось калі якую ты просто ганяеш па хаце і ўсё скідываеш, што толькі можна, і руйнуеш. Бу. Так, Хедхампер. Так. Ну, кажу, яшчэ вельмі класная гульня, гэта Cat Lateral Damage. Вось, таксама мусіць спадабацца. Ёй, таксама ўсё можна раскідваць. Там літаральна ў гэтым сэнс гульні. Добра, пакінем малатка ў хаце. Хаця, добра, мы можам яго пакуль панасіць з сабой. О, трэба, напэўна, туды скокнуць. Не? О, чакайце. Все, теперь мы Беруди на огороде. О, мячик.
Так. Ага, можна з хати. Все, зрозуміло. Моє проглядання стріму почалось з того, що я почала глядіти завіси інвельпастрей. Вось так і приходять у нашу секту. Вось, ми можемо скочити наверх. Вось, навіть тут тільки з'явилася подпись, що «Эй, гэта джамп», то бок ось тут ми мусили довідатися про гэта. Все, мы зробили правильно. О! Вось тут нас вучать, что можна скидывать речі. Безумовно. Гэта абавязкова. Мяу. Усе бакі беларускага стрімінга захоплены. Каты, малаткі, агарод, рудзі. Так. Нам, не ведаю, нам толькі VR засталося. Ну, котики таксама на месцы. Ну, реально. Во, нам трэба мышэй. Хаця не, вось ёсць круг, гэта ўжо пра магільшчыка атрымліваецца, сапраўды усе на месцы. Ага. Націскаць for precision jump. І гэта нам сюды. Ось, бачыце, якая? Ага. Ех, круг. Так. Няўжо гэтая лятаючая котка? Ты кажаш мне? Так. Я не бачу ніякіх іншых катоў, якія што б'юць нічым невінных крукоў у паветры. А, гэта быў ты, мне так прыкра, гэта быў няшчасны выпадак, ненаўмысна, бач? Ненаўмысна? Выглядае так, нібыта табе трэба больш практыкавацца ў палётах. Я не магу сапраўды лётаць. І ніколі не навучышся з такім настроем. Глядзі, трэба вось так рабіць сваімі крыламі і ісці за мной. Ага, ось так, за круком трэба ісці. Бро, ну я ж не птушка. О, чалавек! Не, трэба браць малотка. Я не ведаю, што тут нам можа спатрэбіцца. Табе нармальна, чалавеча? Ну, калі нармальна, дык нармальна. Мяу, вітанкі, Шаграэль, вітанкі. Не чалавек. Ахвяра. О, у нас новый квест. Стать мастаком. Ну, идем, молоточек, идем. Ходим. Нас чакаюць вялікія рэчы. Куды? Аллергія? О, мы пацерліся. Все, зараз я все повырашаю. Ідзіце. О. Вось гэта быў блакітны. Трэба... О, фіялетавы. Во, пачакайце, трэба пахадзіць. О, пагналі. О. Кацін! Вітанкі, кацін! Мур-мур-мур! Дзякуй за то, што застаешся ў вялікай сям'і. І ты цяпер вялізная котка, якой цэлы год. Вось, у твой гонар мы намалявалі супер карціну. Ты мастачка, і вось мы у твой гонар цябе намалявалі карціну.
Пробач. Що, подобається? Подобається. Так, нам треба ще трошки червоненького, я лічу, чисто каб був колір. А то недостатково кольору ніяк. Так. О! О, ось тепер яка. О. Ну ми. Будь здоровий. А ні, нам треба більше червоненького. Більше. Як тяжко бути масташкою. Коли у тебе лапки. Ні, верните мне мой колір. Все? Скончилося, я не намалювалася. Мені здається, що передня до задня частки кота рухаються незалежно, а задня трохи опозняється. Може бути. Так, де? А белая фарба буде? Уже скончилася біла фарба і... Блін, я не намалювала білим. Я скончилася, усе у траву сошло. Ні. Добре, я зробила, що я могла. Я лечу. Все, треба, давайте зробимо скріншотик. Супер. Дякую, Орегано, дякую. Все, беремо молотка. Нам треба йти далі. Добре, треба потертися. Давайте потеремося. Дякую за гэту можливість стати мастачкою. Я вельми шаную. Де тут був проход нібито? А, ось він. Пошли. Идем. Молоточок не звыкла маўклівы, ну, сапраўды, я згодная. Неяк мало размаўляе, мабыць, саромецца на чужым канале. О, водичка знову. Водичка. Клятая водичка. Ну, файно, что я на ней опереджаю. Эй. Ну. Мне никто не отчинить двери? Добре. Нам треба знову ніяк вернуться. Ця ні. Там нельга ніяким чином пройти. Іначе не тримається. Добре. Чал, а ты меня опустишь отсюда, не? Не? Сюды не скокнуть. На гэтай раслінкі, а на гэтае. І на гэтае не скокнуть. А куды цяпер? Я вось... Куды? Куды? Ты примусил меня молотка выкинуть. Жесть. На тебе за гэта. О, тут яшчэ мячик. Отшивка. Я скинула 10 рэчаў. І... Ад чаго добіліся ви? На. Дякую, вялікі хедхампер. Блін, бот не працує. Я його наладжувала, а ён, холера, не працує. Ну ось як? Капець.
А, вось сюды можна было сысціць. Гэта тое самае месца. Блін. Заблукала знову. Але вось у нас є мячик. Давайте закинем мячик до брамы. Ага. О. Не-не-не-не-не-не-не. Вось сюди. А! Мя-мя-мя. У меня є лапки. Яны не зусім мяне слухаюцца, але мае лапки моцныя. У стрэй, дарэчы, у стрэй же таксама можна было... Там нешта такое было, што трэба было мячык кудысьці закінуць, і каб кудысьці ён закаціўся. Я, напэўна, са спробы 30-ю і дала рады, карацей, гэта было дужа складана. Ой, дзякуй за ваши лапки, дзякуй вялікі. 69? Найс. Дзякуй вялікі. Капец, вы не хутка разбіраецеся, мо вам не трэба нагадваць. Трэба было больш лапак прасіць. Не-не-не-не. Вітанкі, не быль, вітанкі. На. Адна з 4, то бок у нас яшчэ некалькі гэтых брамак і мячыкаў будзе. Зразумела. Так, куды цяперка? Знову вадзічка. Ух, гэта клятая вадзічка. Я зразумела. Хочется вяртання драг-богемы. На за тое, што ты чихаеш. Ну ён аматар... А, не! Коцікаў. Ён мусіць быць окей. Дзякуй за вадзічку, Арыгана. Хай музыка глушить мои почуття. Не Арыгана, Кацін, божикна. Просто убачила алерт, і у мяне ўсё пераблыталась. Так, давайте пакінем пакуль што малатка. Я бачу, тут ёй... Качечка! Давайте пакуль што возьмем качечку замест малатка. Прабач, малаток. Качечка лепш за малатка. Качка! Ага, я гляджу гачы. А хто вас ще блытае? Так, я бачу, што гача не прайгралася. Так, давайте. Вось менавіта з гач чамусьці нейкі трабл. Всё, давай, гача. Гей. Гей, Хуля, верніся. Так, дякую. Лепей, каб ён гэтага не чуў. Малаток блытае. І са мной блытаў. А, богему з тобой. Я не хочу пераходзіць на АБС, пакуль што мне западло трошки. Так. Откуль мы прыйшлі? Божухна, я забылася. Зараз разберемся. А, заблокавана? Хто заблокаваў мне тут ход? Га? Вось мы сюды прыйшлі. Тут наш малаток. Добра, качачку мы пакуль з сабой возьмем. Гэта Battlefield 3? Так, так. Хардлайн насамрэч. Добра, не буду хлусіць, гэта хардлайн. О, вось ён. Гэты круг.
Сябра могильщика. Эй, тишей тут, каже Круг. Сур'ёзна. Гэтыя сабакі думаюць, што нібыта яны валодаюць гэтай вуліцай. Дык вось, ты тут такая. Чаму так доўга? Ты што, забыўся дрыгаць сваімі крыламі? У мяне няма крылаў. Што? А як ты тады лётаў? Я не лётаў. Я падаў. Я упала... Добра, няхай будзе дзяўчынка. Я упала са свайго месца ля вакна і проста ляцела ўніз увесь гэты час. Але калі ты не можаш лётаць, як ты плануеш вярнуцца? Котка богема. Можна і так. О-оу. А як сапраўды вярнуцца? Ну, няхай падумаць, дык падумаць. Всё, зразумела. Як наконт таго, што... Як наконт таго inferior flying, гэта, напэўна, скокаў невялічкіх палётаў, якія вы робіце бяскрылыя істоты. Добра. Ага, ён на ўвазе караскацца. Ага, добра. Я не думаю, што ў мяне ёсць моц на тое, каб караскацца. Я ўжо агаладала, пакуль я... Яшчэ да таго, як я звалілася. Ну, дык, твой сяброўскі круг па суседству, у яго якраз ёсць вельмі сакавітая рыбка. Сур'ёзна? Тады... Ага, і вось мы дайшлі да самай цікавай тэмы, да знаёмай тэмы для крукаў. Supply and demand. Гэта запыт і... Божухна, забылася гэтае слова. Задаволенне запыту, карацей. О, попыт і прапанова. Дзякуй, дзякуй. Рыбсы, спадзяюся, не проста паказваюць, але яшчэ і прадаюць. Я магу, карацей, даць табе адну вельмі сакавітую смачненькую рыбку, якая напоўніць поўную энергію, але мне трэба 25 бліскотак. Што такое бліскоткі? Ты, напэўна, ведаеш, што такое бліскоткі. Ага. Гэта усялякія штукі, якія блішчаць. Іх можна знайсці паўсюль. Яны ў кустах. Пад гэтымі штукамі, конусамі. Яны каштоўныя? Каштоўныя? Яны бясцэнныя. Ты сказаў бясцэнныя? Я сказаў бясцэнныя, я меў на ўвазе... Добра. Нам трэба 25 бліскотак, карацей. Ага. І мы з імі распарадзімся вельмі, вельмі адказна. Мы будзем героямі.
А, Котя запыталася, яны вельмі ценныя, а Круг сказал, не, насамрэч, яны увогуле нічога не каштуюць, увогуле, яны небяспечныя, людзі могуць іх заўважыць і параніцца. Таму мы проста іх збярэм і з імі паступім вельмі, вельмі адказна. Окей. Буду шукаць. Мр. Добра, давайте шукаць штосьці, што блішчыць. Штосьці ў кустах. Блін, сабака. Добра, я зразумела. Небяспечна. Маркі, вітанкі, Маркі, дзякуй вялікі за лапкі. Ну, ён проста, гэта Круг, ён баіцца, што мы таксама будзем на гэтым рынку. А, заблакавана, дакладна. Мо тут ёсць а малаток лічыцца бліскоткай? А, дзе малаток? Ты-ды-ты-ды. Это наша кошечка. Так. Качку. Качачка. Зараз будзе кашачка. Кашачка на месцы. Давайте паспрабуем малатка прадаць за рыбцы. Не падабаецца малаток? Добра, бярэм качачку. Качачку пакуль што давайте пакінем. Недзе побач. Таму што мы будзем шукаць бліскоткі, нам, напэўна, нашыя зубы спатрэбяцца. Добра. О. Файнага люрку табе. Ну, няхай сціраж... А! Ты задзяўбаў! Ты задзяўбаў ты! Адчапіся ад мяне! Капец. Так, а што і як? Што? А, вось! О, бліскотка! Блішчыць. Ага, нам не трэба наши зубы. Бярэм качачку, значыцца. А не, нам прыйдзецца пакінуць качачку. Добра, сцеражы. Нам трэба качачка. Так. Блін, ведаеце, у гэтай гульні вайб, як зараз, ва ўсялякім разе, я адчуваю, як ад старых гульняў вось такіх па ліцэнзіях, кшталту вось як у дыснеўскай гульні пра далмацінцаў, чамусьці вось мне зараз дужа нагадала. Ну, магчыма, таму што мы там таксама ў горадзе і таксама мы маленькая жывёленька. Вельмі мне падабалася ў дзяцінстве. О, давай. Мяу. Не працуе. Мабыць, у гэтай... Тут ёсць яшчэ нейкая бліскотачка. Блісцюлька. Не гаўкай на мяне, ты пачвара. Пачвара ты тупая, ну. Добра, давайте вернемся, паглядзім, чаго ё, мо нейкія сапраўды ёсць бліскучыя штукі.
Што, няма? А. О. Вось гэта. Вось гэта бліскучая штука. Мой недастаткова бліскучая, але давайте паспрабуем прынесці. Так, сапраўды адчуваецца менавіта так. Ну, я думаю, што ёй і натхняліся. Ну што? Не? Не падабаецца? Ну, ты, канешне. Мабыць, трэба было проста выкінуць недзе ў сметнік. Але яна металічная, яна блішчыць. Вельмі, ведаеце, па целаскладу падобна на котку абісінскую маіх сяброў. О! Нам трэба скінуць энергію. Ось. Бяжым. Нас тыгыдык. Гэта кнопка, яна літаральна і клічацца тыгыдык. Бачыце? Тыгыдыкі. Бяжым. Ага, ну сюды. Таксама заблакавана. Божухна, добра. Прастора каля кача хутка ператворыцца ў сметнік. Ну, гэта дзеля справы. Мне ж рыбсы трэба. Мы не скокнем. Мо паспрабаваць, сапраўды. Як шмат вадзічкі. Навошта столькі? Вось мы не можам караскацца, потому што мы занадта слабенькія. Блін, а як? Всё. Сюды я не скокну, потому что я шмол. О, на машину можно скокнуть, напевно. Не скокнуть. Сюди нам нельга. Божухна! Задзяўбаў. Дзе мае бліскоткі? Вось туды пойдзем. Я зразумела. О. О, сметник. Ей, бліскотки. Цудовно. О, механизм. О! Капец, як закрутила. Паркуром. О, што гэта? О, яшчэ бліскучка. Добра.
адсюль не выйсці. О, давайте у сметник скинем тады смецце, што мы прынеслі к руку. Ну, я маю на ўвазе не малатка, вядома, а... Вось, гэтае смецце, пагналі. Будзем адказнай коткай. На жаль, тут, паходзе, не сартуюць грошы. Ой, грошы. Смецце... Оу! Не халер сабе. Ну, амаль. Я зрабіла, што я магла. У мяне лапкі. Грошы. Птушачкі? Мо, навошта нам рыбсы, калі можна паляваць на птушак? Добра, я пакуль што прайдуся. Там коцік! Вы глядзіце, вы бачыце? Які там краш ляжыць? Га? Так. О, на. О, так, давай, давай. Давай. Усім падабаюцца коцікі, так? Тобі падабаецца мяне гладзіць? Давай, давай. Трошкі, давай, бліжэй да пазваночніка, давай. Давай, давай. Ага, а цяпер пад... Ага, сюды давай. Ага, дзякуй. Ой, прабач. Хто? Птушкі. Ля, ви бачите краш які? О. Так. Я змогу. Я змогу. Я змогу. Я змогу. Ви бачили, яка я? Бачили? Я виживу у суворому городі, обов'язково. О! Так само мусить бути м'ячик. Але почекайте. Ах, это не птушка. Добре. О, птушка. Твиттерские. Ну, я котка. О. Драпежница. О, давайте знайомиться з крашем. Ха? Хатняя котка з некоторыми со скиллами, з навыками лоулі птушек. Я зрабіла гэта. Ти хутчэй, чым выглядаеш. Дзякуй, напэўна. Добра, што ты да гэтага так ставішся. Але гэта строга... Карацей, на гэтым раёне мы проста ловім і адпускаем. Добра, а што яшчэ б я рабіла з гэтай птушкай?
Ха. Ха. Ну так. Але тым не меней, ты бяры з сабой іхнія пер'е, што яны пакідаюць. Я чуў, што некаторыя жывёлы любяць іх калекцыянаваць. Ты ўпэўнены, што птушкам акей, што я калекцыяную і ўсё астатняе? А ты ведаеш? Я ніколі пра гэта не думаў. Ну, я думаю, што ты даволі напружаная пасля ўсіх гэтых скокаў. Паспрабуй гэтую тэхніку рэлаксацыі. Big stretch? Мы навучымся рабіць big stretch? А, дзякуй. Убачымся, малая. Давай. І big stretch. Якийсь распрацоўнік заглядываў чаго? Романсаў няма? Вось я б не адмовілася. Глядзіце, які мейн-кун, просто. Прыемна ўбачыць сябе, малая. Жесть. А! Добра, мы шукаем бліскоткі, я тут трошки убачила такого кота і забылася, што мы тут робім. Добра. Так. Ой, пачакайце, я бачу, у стрымлапсе ёсць аверлей для гэтай гульні спецыяльны. Пачакайце. Блин, пачакайце. Я толькі што ўбачыла, мне гэта прыйшло паведамленне. Есть спецыяльны аверлей. Карацей, навіна называецца Little Kitty Big Overlays. Гэй, а пачытаць можна? Я зацікаўленая просто. А не, там няма спецыяльнага аверлея пад гэтую гульню, але гэта падборка аверлеяў з коцікамі, я зразумела. Окей, прышпільна. Всё, вярнулася да гульні. Блин, прышпільна было б, калі быў бы спецыяльны аверлей для гэтай гульні. Насамрэч, у мяне дастаткова ён пасуе, але цікава, канешне, было паглядзець. Мне падавалася, нават на англійску паходзіла да яго, ці не на гэтым канале было памяць. Я ўвогуле не памятаю. Мабыць, хтосьці прыходзіў, але я ўжо ўсё, таксама галава дзірава. Так, о, птушки. Было б круто, я ведаю, што распрацоўшчыкі, яны, калі гульня выходзіць, яны глядзяць стрымы. Цікава, я ведаю, што я размаўляю на мове, на якой не дуже вялікая верагоднасць, што размаўляю хтосьці з распрацоўшчыкаў гэтай гульні, а стрыміць дакладна да халеры людзей зараз яе. Але было б, канешне, круто, калі б яны завіталі. Я лепшая котка. О, вось, яны... Бачыш, кацін, я нікога не забіваю. Яны лётаюць проста самі. Галоўна, толькі на мяне не серце. О! Клас, мячык.
Давайте, галоўнае мячык да вады не кінуць, іначай будзе гейм-овер. Давайте, носиком, не лапками, а носиком. Осторожно, осторожно, осторожно. Угу. Шал, не, куди ти? Эу! Калі будзе хорарны эпізод. Тут, да рэчы, ёсць круг. Пачакай, магільчык, вітанкі, да рэчы. Зараз. О, добра, я магу табе паказаць, як я на птушак палюю. Забойства. Ну, гэта амаль забойства. Думаю, табе спадабаецца. Глядзі. Амаль. Амаль. О, напужала. Добра. Потым пакажу. Зараз. Пачакай, пакажу крука. Ці круг. Вось ён. Вось, бачыш? Во. Вось, згодна. Там на самом пачатку быў суцэльны жах. Котка ляжала чыста на вакне і яе выкінула. Вось. Мы збіраем для яго бліскоткі. Тебе файна атрымліваецца. Як гэта можна перакласці? Дзіцятка, ну не. Кацяня, карацей. Гэтая вуліца ўжо адчуваць сябе больш бяспечна. Табе трэба толькі яшчэ 18 бліскотак. Малая. Ну, малой нас называе наш краш. Окей. Вось яшчэ малаток ёсць. Адсылка на малатка. Яшчэ сабака. Вось, да рэчы. Божухна. Магільчык, вось хорарны эпізод. Глядзі. Капец, страшно. Малеча. Ой, дзякуй. Файны варыянт. Страшно. І вадзічка таксама хорар. Увогуле, жудасна, вельмі страшная гуля. Калі б гэта быў шэранькі сабака, то быў бы Марк, я думаю. Всё. Вось, што гэта такое? Добра, я пакуль што мне трэба памятаць, чым я займаюся. О, добра, што гэта такое? Я бы котка. Не, спачатку я закіну мячык. Я збіралася закінуць мячык. Яны кінулі мячык! У ваду! Вы! Пачвары! Куды пабег? Ты! Я! Куды ты? Мой мячык! Жесть! Гэтыя людзі! Капец! Трэба паспаць на машыне, добра. Галоўнае, каб не пад машынай. На машыне можна. Летим, бежим. Буду славутой футболисткой. Калі пра мяне ўжо напіша трыбуна. Амаль. Яка у мяне моцная лапка. Людзі увогуле такое сабе. 75% хедхампер. Гэта ўсё дзякуючы табе. Дзякуй вялікі магільшчык за твае лапкі. Капец. Неяк за хутка збіраем. Я яшчэ Сібірую не прайшла.
Ей! Вось, закинули мячик в брамку. Все. О. Добре. Не губляем надеи. Мя. Мя. Изи. Ей! Я схапіла птушку, якая ўжо пачынала ляцець. І атрымала за гэта адшыўку. Бачыце, якая я моцная, якія ў мяне лапкі. Бачыш? Краш, бачыш? Прыемна ўбачыць цябе, малая. О. О, не, электрычнасць. Тут што, забіцца можна? А не, гэта горш, гэта рака? Таму што недаацэньваюцца гледачы. Нават у маім павольным ціхім старэнні лёгка набралі, сабралі 50к. Вось трэба было, я неяк не падумала напісаць у чаціку, запытацца у стрімераў іншых, там у додзе колькі ён збіраў, бо я не памятала. Трэба было вось параіцца ўсё ж такі. Я вось не запыталася ў нікога і попросила замало. О, вось тут можа грошы нейкія можна дастаць. О, реально. Мя. Глядзіце, якая я крутая, ну. Суперкотка. Цікаво, я тут скокну? Я сподіваюся, що я скокну. Ні! Тепер прийдеться все наново. Коли раки сметница была. Дякую велике. Вернемся. Обов'язково. Так. Идем. Идем. Что-то такое. Ось! Сама блескучка. Все, я суперкотка. Давайте вернемся до раки туди. Сметник. Твіш любить озера. Є, дякую великий Шаграэль. Вельми файна парада. О, так. Ля. Ну, ось це правда каточок. Найс. Мне падабаецца тут гэтых птушак лавіць вельмі прышпільна. Спадзяюся, можна будзе не толькі птушак лавіць, хаця
Було б файно, коли б можна було б іще мишек. А. Для дітей якая уся. Будзе лепшы пост на LinkedIn. Не, пані, я пишу шедевр свой. Так, пишем твіт. Ой, зараз, канешне, гэта быў хот-тейк. А як адправіць? Зараз пасруся з усімі. О! Ага! Хе-хе-хе. Обрабовала. Там яшчэ коцька. Ви бачите, там коцька ще є. О, ще грошики. Гэта што, бясконцы? Всё, грошы скончыліся. Добра. О, а што гэта за коце? Так, давайте скажем что-нибудь. Трэба мне... Я не договорила, коли что. Всё. Я не договорила, ну, пані, не выдаляй. Капец. А ніякай свободы слова. Неверагодна. Блин, яна злится. Не. Вось, гэта кот. Гэта кот. Прабачце. Так, я цалкам згодна, вельмі зручна. Прабачце. Яшчэ вялізная котка. Сапраўды, вось чаму яны мяне клічуць маленькай. Вітанкі, я хотела запытацца, ці можа гаспадарства можа мне дапамагчы? Я мэр. І калі мэр не можа дапамагчы табе, то ніхто не дапаможа. Дзякуй Богу, я знайшла цябе. Ага. Бачыш, твоя павага... Вы бачыце... Крыце... Бачыце, ваша светласць, мне тут трэба сабраць бліскоткі і ў сметніках, і тут такая справа... По одной справе за час сябра. Гэта ўсё гучыць як зашмат працы, а каты яны не зробленыя для працы. Каты былі зроблены для таго, каб рабіць усялякія... Блін, як гэта перакласці? Карацей, каб рабіць верхал і спунькаць. Мы такія мяккія і сплючыя. А часам... Блін, таксама не памятаю, як гэта перакладаецца.
Карцей, з часом нам просто хочеться скидувати речі на пол, на подлогу. Так, але... Бррр. Твой ентузіазм мене напружує. Мер не може нікому допомогти, коли мер Іпі. Але я не хотіла. Бррр. Спочатку тобі треба допомогти меру знайсці час на пасплюнькаць. Гэта вельмі правільна. Я цяпер намесніца. Мой абавязак цяпер, мой першы абавязак гэта трэба скінуць ненавісныя слойкі з джэмам. Скінь гэтыя жудасныя слойкі, схавай іх, каб мэр іх не бачыў. Ну гэта проста варэнне. Гэта сімвал таго, што гэты чалавек больш не баіцца кота. Яны пакідаюць свае слоікі на палічках і думаюць, што яны там і застануцца. Гэта не можа працягвацца. Паходзі, ну так, makes sense. Зразумела, гучыць, маеш рацыю, карацей. Бряў-ха-ха. Але што ты маеш на ўвазе, кажучы, што трэба схаваць іх? Скінуць! Зламаць! Ура! Брэха-ха! Зламанне гэтых слоікаў будзе калыханкай для вушэй няшчаснага мэра. І тады ты мне дапаможаш? Мэр не можа чуць цябе праз шум гэтых сімвалічных слоікаў. Я зразумела, добра, мэр. О! Скрынка! Ну все, нормально. Наша новая хата. Мя. Добра. Мэр кажа, што нам трэба скінуць гэты сімвалы таго, што людзі больш не баяцца катоў. Таму мы гэта зробім. Жанчына, толькі не бі мяне. Не! Не! Куды ты мяне несеш? Не, мяу! Мя! Нормально. У нас... Мы дали раду, все добре. Ідэальна. Мэр цяпер можа адпачыць. Перад тым, як гаспадарства адпачне, ці можа вы дапаможаце мне? Так. Мэр зараз акажа вельмі каштоўную дапамогу. Дзякуй за тое, што ты дапамагла мне. Я навучу цябе афіцыяльнаму спосабу, як адказваць слоікам. Стоп, чаго?
Таму што гэта самая жудасная праблема ў жыцці. Валя? Добра. Але гэта не тое, што я... Мэру не патрэбна твая падзяка. Прабачце, дзякуй. Ці не дзякуй. А цяпер мэру трэба адпачыць. Такі сплючы. Я больш не магу прымаць аніякія іншыя запыты на дапамогу. Але... Ну, блін. Такая сабе дапамога. Выказаў глыбокую занеклапочанасць. Так, руды краш. Блін, вось маленькая котка моих сяброў, яна таксама маленькая. Гэта карцей, літаральна гульня пра яе. Калі б я натрапіла на вуліцу. Але хутчэй за ўсё скончылася б тым, што яе б хтосьці забраў, таму што яна супер шмол і прыгожа. О! Дарэчы, гэта крышачкі. Мяу. Мяу ніколі не мяняецца. О, там штосьці але я не магу туды трапіць. Не, заблокавана. Ой, птушечки. Прабач. Ось там штосьці ёсць. О! Маё. Сметник. О! Идите, однорожек. Все, спи, однорожек, тут мы не пролезем. Я же могла скокнуть, нет? Ну, добро. Нож? Что? Так, гэта не нож. Так, о, гэта хамелеон. Hello. Вітанки? Вітанки? Ты размаўляешь со мной? Конечно! Ты можешь меня бачить? Так. Невероятно! Я ніколі не бачу нікога, хто можа бачыць праз убачыць мяне, таму што ў мяне неверагодны камуфляж. Няўжо гэта значыць, што моя моц знікае? Моц? Ты чараўнік? Конечно. Калі ты можаш мяне бачыць, магчыма, ты можаш убачыць і
гэту магічную шляпу, якую я нашу. Гэта дазваляе іншым магам бачыць, што я патрулірую гэту частку горада. Яны могуць бачыць цябе таксама? Не. Я невідочны для ўсіх. Таму я і здзівіўся, што ты убачыла мяне. Напрыклад, я настолькі файна хаваюся, што я магу нават зрабіць так, каб мае словы зніклі. Глядзі. Бачыла гэта? Не, ты нічога не чула? Не бачыла, таму што мае словы былі цалкам схаваныя. Гэта даволі крута. Дзякуй. Гэта... Мне спатрэбіліся гады, каб гэта спаліць ведзьмара. Каб удасканаліцца. Пачакай, калі ты майстар камуфляжа, чаму я магу цябе бачыць? Рэальна. Магчыма, гэта звязана з тым, што твае вочы такія дзіўныя. Не, штосьці здарылася з маімі вачыма? Ты бачыла іх? Я не думаю, што я магу, таму проста скажы мне. Па-першае, яны на пярэдняй частцы тваёй пысы. Гэта дзіўна. Гэта дзіўна? І яшчэ яны, паходзе, увогуле аніяк не выдаюцца. Яны цалкам унутры тваёй галавы. Яны займаюць вельмі каштоўнае месца пад твой мозг. Мабыць, я выкарыстоўваю свае вочы для таго, каб думаць. Ты хаця б можаш іх варочаць у розныя напрамкі адначасова? Я не думаю, што я магу. Я мушу непакоіцца праз гэта. Я не магу сказаць, я же маг, а не ветэрынар. Тым не меней, ты дзіўная. Вочы, якія ўнутры тваёй галавы, даволі паходзе могуць супрацьстаяць майму фокусу са знікненнем. І гэта значыцца, што я нарэшце сустрэў сапраўднага апанента. Пачакай, чаго? Мне трэба навучыцца, як перахітрыць твае дзіўныя вочы. Ага, я прыдумаю новыя спосабы схавацца, новыя трукі. Я буду займацца вельмі ганаровай справай самаўдасканалення. Але я не хачу, каб ты мяняўся проста праз мяне. Мілая кіця. Такая дзіўная, такая маленькая. Такая памыляючаяся. Не. Каб аднавіць сваю рэпутацыю у якасць як самую схаваную істоту ў свеце, я мушу змяніцца. Гэта адзіны шлях, каб перамагчы твае дзіўныя вочы. Але калі ты сказаў, што ты хочаш перамагчы мае вочы, я вызываю цябе, каб ты знайшла мяне яшчэ раз, котка. Дзе? Не, я сыду з гэтага месца, карацей, буду удасканальваць сваю тэхніку, і потым з'яўлюся недзе ў іншым месцы,
канешне, мяне будзе амаль немагчыма знайсці. Таму я проста падкажу табе, дзе я буду прыкладна. Ага. Калі ёсць, знойдзецца месца, дзе цыліндр будзе... Ага, гэта, карацей, пайшла загадка. Карацей, нам трэба будзе шукаць месца, дзе будуць цыліндры. Всё, мы будзем шукаць цяпер яго. Гэтага ведзьмара. Бліскотка. О, Зенгарден. Не хочацца руйнаваць, але трэба трошкі Хі-хі-хі. Выглядае як цудоўнае месца. На спунькі! А спунчики? Бр-бр-бр-бр-бр-бр. О. Ну, это мы шпунькаем. Чилим. Якое место под сонечком, на теплом каменчику. Птушки серуть. Ну, добре, то, что птушки серуть, это, конечно. Добре. Цудоўнае месца для сплюнечак. О! Вось гэта штука для Зенгардену. О! Пинганули. Добре. Тут мы были. Тут мы не можем пройти. Нам сюда. А! Водичка! Божухна. Яшчэ собака. Откуль вы берацеся? Дякую за водичку. Дякую за водичку. Вітаю, рейдери, вітаю. Ми з коткою вітаємо. Давайте вам зроблю big stretch. Не, стретч. О, потягнулися як. Вітанки рейдерам, вітанки Енгріралів, дякую велике за рейд, за кацяняточок у скринці. Як погуляли, я бачила, гуляли у Зелондарк знову. Не замерзли, сподіваюся, до смерті. Капець, я зрозуміла, нам туди нельга. Так, заблоковано. Не. Птушка. Глядите, як я могу. Зараз, сподіваюся, я не зганьблюся і покажу вам клас. Яка я супер-мега котка. Блін, ні. Ні!
Ах, это люди. Зараз. О. Блин. Те. Колонна каблюзи сюда не прошлись, они спужали мне моих птушек. Так. Не иди, куда ты пошел? От говно. Я змогу. Найс. Бачили? Якая я? Ага. Ще один день у Твіттері. О! Так само блішчиш? Ні. Гэта гача. Бум! У нас може бути капелюшик! Все, глядите. У меня ее капелюшек. О, хе-хе-хе. Так. Літаральна мем. А я вельмі хочу знайсці банановы капелюшек, было б увогуле топова. А колькі нам трэба было сабраць? Які у нас квест? 25 бліскотак. Мы сабралі 25 бліскотак, дарэчы. Я, шчыра кажучы, гэтаксама уяўляю Арэгану. І на вялізны мастер-майнд з усім беларускім стрымінгам. Так. Як туды трапіць? Мяк. Яшчэ ўнутр, магчыма, магу. Можна, але эфект будзе не той жа дакладна. Всё. Пабеглі. Напэўна, мне трэба навучыцца вось караскацца. Мне мусіць навучыць гэты круг. Так, тут вадзічка. Тут мы, здаецца, былі. Тут вадзічка і краш. Давайте покажу краша. Глядзіце. Показваю краша. Глядзіце, які. Прыемна ўбачыцца, малая. Дзякуй, вялікі хедхампер, дзякуй. Гэта 100% будзе чыста твоя заслуга, што назбіраюцца лапкі, я табе кажу. Усе ведаеце, як выглядае Арэгана. Уже рабіў партрэт, правда. Я таксама рабіла партрэт. У нас трошки розныя інтэрпрэтацыі. О, я тут ще не была.
Так, библейские правильное орегано. То есть моя орегано была не библейски правильная. І подобається, що бліскотки... О, ні! На бліскоток котка нібито полює. Це так мило. Так. Музей орегано. Увесь наш стриминг — это один социальный музей орегано, я лечу. О. О! Кто ты? Что ты такое? Янот? О, скринка. Хе-хе-хе. Ну мы, для детей. Так, ты кто такой? Амаль... Ясно. Треба допомогти, напевно. Все файно? Я ще мгновення тому було так просто залезти. І я думав, що буде так само просто вилізти. Може тобі допомогти? Дай мені поспробувати эту штуку. Ще кое-чого. Давайте зробимо справді кусь задубку. Все, я готовы, каб мне допомогли. Коли ласка. Добре. О. Давай. Это єнот! Дякуй! Нас пожиток. Що ти тут робиш? Я шукав... пёрки для свого нового винаходництва. Я вырашыў, што тут мусіць быць, што гэта можа быць нейкае калектарскае выданне. Добра. Нейкія медальёны шукаю, чаго? Просто ён знайшоў бліскоткі. Калі ласка, дай бліскоткі. Ей. Ён штосьці вынаходзіць? Трэба, што? Так. Над чим працює? Так. Ти ж... Почекай, ти чуєш пер'я? І як пахнуть пёрки? У тебя здесь есть пёрки. Я ведаю гэта. Але і толькі Божых наведае, дзе ты іх трымаеш. Гэта? Я ведаў. Ох, як круто. Дай. Ой. Я забуўся пра свае манеры. Калі ласка, дай. Калі ласка.
Дякую, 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 дякую. Ти хочеш побачити моє винаходництво, яке порушає закони пространства, простору і часу? Гляди на магію інженерну. Fast travel! Я ведала, що этой штуки я не для чогось це треба. Крутий портал, а? Здогадайся, куди він веде? У каналізацію? Больше не. Ага, Ага, гэта цяпер гэта мільгаценне, гэта больш не каналізацыя, гэта магія. Цяпер гэта частка пэтворка. Ты маеш на ўвазе нетворка? Не, гэта сетка Network for You. Карацей, гэта fast travel. Мы можам трапіць куды заўгодна. І можам нават туды, дзе забор. Так, дзе плотик. Файна, давай. Ну штосьці яшчэ ёсць? Не? І скажы, ці працуе гэта? О! Хай музыка глушыць мае пачуцці, я губляю свой боль сярод шэрых двароў. Та-да! Я сказал та-да! Гэта подказка. Так, где ты? Тут жудасна цёмна і вельмі цікава пахне. Гэта гучыць як правільнае месца? Абсолютно цёмна? О, не. Нам трэба пракансультавацца. Окей. Готово. Пытанне 1. Пытанне 1. У тэсцера ёсць яшчэ вочы? Я тэсцерка? Гэта не было праверана? Эй, мы спачатку праходзім апытанне. Ці так ці не наконт вачэй? Вітанкі. Так, мы зараз карацей на рэлізе гуляем гульню, вельмі класная гульня. Дзякуй вялікія за пажаданне. Рука ўжо больш-менш файная. Вось яшчэ была на гэтым тыдні на яшчэ адной сесіі рэабілітацыі, і мы гэтым разам, дарэчы, займаліся вось пальчыкамі. Вось, і значна лепей сябе адчуваю. Рука ўсё яшчэ не ідэальна, але вось зараз не ведаю, ці пайду я яшчэ далей на рэабілітацыйныя заняткі, ўсё ж такі яны каштуюць грошы, вось, але я магу ўжо трымаць геймпад, так, у мяне рука даволі хутка спыняецца, але карацей я паспрабую схадзіць зноў, вярнуцца, карацей паспрабую схадзіць на стрэчынг, фітнес заўтра, паспрабую, як адчувае сябе рука, і паглядзім пасля гэтага, што я буду рабіць далей. Таму што не дужа хочацца марнаваць грошы на рэабілітацыю, ўсё ж такі кажу, кожны занятак каштуе, але я сябе зараз адчуваю лепш. Так, ну і, канешне, буду асцярожна, то бок, калі я буду адчуваць, што мне балюча ці некамфортна, я, вядома, не буду рабіць практыкаванні. Я проста хочу праверыць, ці здольная я. Вось. Потому что, ну, руцэ значна лепш, канешне, стала за апошнія 3 тыдні, калі я займаюся вось рэабілітацыяй. Яна не ідэальна, тому што вось калі я згінаю, вось у мяне, дарэчы, вось гэты пальчык баліць, але так, спадзяюся, што ў мяне будзе рэзіст. Так, у нас ёсць вочки. Цудоўна. Пытанне другое. Тэставы суб'ект.
Тестировщик, есть все належные лапки? А что, они ёсць не належные? Эй. Все. А, где? Ты у сметніку? Чому ти не сказала про гэта раней? У сметніку? А, вось чаму яно так пахло. Гэта вельмі цудоўна. Гэта значыць, што Petwork працуе. Трэба толькі трошки яе наладзіць. Скажи, калі ласка, калі будзе гатова, і я вярнуся. Вярнуся? Вярнуся. Ну, ведаеш... Карацей, не разумею. Все. Теперь мы ассистентка. Мы, напэўна, мусілі сюды тэлепартавацца. Спадзяюся, што я просто больш ніколі не зламаю руку увогуле. Хацела сказаць, што я больш ніколі не зламаю руку такім недарэчным чынам, але насамрэч я б не хацела больш увогуле ламаць руку. Не раю, так сабе экспірыенс. Хаця, напэўна, калі параўноўваць, вось я ламала нагу і я ламала руку, і я скажу, што зламаць нагу больш непрыемна, чым зламаць руку. Хаця, канешне, вось зараз у мяне доўгатэрміновыя праблемы з гэтым ёсць. З нагой было б, напэўна, трошкі папрасцейша, але калі зламаная нага, то ты ўвогуле не можаш нармальна рухацца, перасоўвацца ў прасторы. Карацей, гэта абсалютна дакладна больш праблемаў у побытавым сэнсе, мне здаецца, ва всялякім разе ў мяне было. То бок, ось у мяне, калі зламаная рука, і ўсё адно я магла умыцца, тому што ў мяне ёсць другая рука. Я магу выйсці на вуліцу, падыхаць. Калі ў мяне была зламаная нага, я сидзела ў хаце. Я нічога не магла зрабіць. Нават схадзіць у прыбіральню, гэта ўжо быў цэлы квест. О! Цудоўна! Нам трэба, зараз мы на будаўніцтве. Все, бачыш, цяпер гэта арыгана. Мы выконваем тэхніку бяспекі. О, там штосьці ляжыць, пачакайце. Мне трэба вярнуцца, я потым сюды скокну яшчэ. А! Не, трэба вярнуцца, не. Всё позна. Там штосьці ляжала яшчэ. Не. Я больш за смешна. О, вось так мы адсюль можам сысці. Я просто бачыла, што там вось напрыканцы нейкі хот-дог ці нешта такое ёсць. Давайте спачатку даследуем до конца месца, дзе мы былі. Ось. Цудоўна. Ляжым. Цікава, як гэта граецца. О, гэта не хот-дог. Гэта таксама бліскучка. Што гэта значыць? Ага. Так. Зразумела.
Ну, давайте высветлять, что нам трэба рабіць тутака. О. Хе-хе-хе, ежа. О! Можна нейкім чынам пролезці? О. Костка? А мы можем костку принести собаку? Правда. Чому ми не виглядаємо би начальство? Видите, костка. Мабуть, ми так зможемо посябраваць з собакам. Ну, ці хаця б зрабіць так, каб гэта собака нас не чапаў. Цікава, колькі мы пёрак аддалі? У нас яшчэ засталіся. Найс. Запашила нормально. О. О. О! О, бачили? Найс! Трымай пачвара. О, я бачу, глядзіце, у Тардіс схаваўся. Ты знайшла мяне зноwu? Але як? Ну, не будзем яму нічого казаць. Вельмі дапамагла падказка. Якія мы разумныя, ну. Всё. Там знову падказка, не будзем чытаць. Глядзіце, часопіс! Все. Бери. Кукурузка. Настя. Ну, гэта трэба сюды. Так. Гэтыя птушкі ўсё серуць ды серуць. Жесть. Так. Бяжым, бяжым на будаўніцтва. Там неяк цікава. Давайте завітаем. Что, на працы? Что ты тут робишь? Добре. Нейкія сур'ёзныя справы. Нават не хочу пагладзіць. Ну і не трэба. Ну і абыйдуся. Гэта што за... Што там лётае такое? О. Нормально? Не-не-не-не-не-не-не. Всё в порядку? Я выглядаю парадку. Пробач. Я не хотела взрываться. Все нормально. Штосьці здарылася? Я зрабіла жудасную помылку. Вялізную. Огромнистую. Лол. Я упевнена, что все не так погано. Ты жартуешь, правда? Что?
Что это такое? Это инфлюенсерка. Гэта інфлюенсерка лётача, яна... О, вось, тэлефон! Тэлефон трапіў у бетон, і цяпер... Цяпер яе няма тэлефон, нам трэба знайсці новы. Зараз тлумачыць, што значыць лол. Што кажа лол. Я кажу лол, калі мне сумна. Калі я кажу лол, калі мне сумна, ты не можаш сказаць, што мне сумна. Хаця б, прынамсі, такая была задума. Лол? Ясно. Лол. Бачиш? Ёсць какая-то котка Тафі, якая суперпапулярная. Умай! Бачыце? О, я ведаю яе, яна... Я бачыла яе у тэлефоне майго чалавека. У яе самы круты дом і лепшае адзенне і самая пухнастая поўсць. Я абіраю гэтае адзенне, і я займаюся ейнай поўсцю. Дарэчы, я зараз шукала натхнення, і... Што адбываецца? І ураніла тэлефон, ясна. Няма тэлефона, значыцца, няма інтэрнету, а няма інтэрнету, значыцца, няма і новага контенту ад Тафі для яе фанатаў. Лол. Але гэта жудасныя навіны, нам трэба штосьці зрабіць. Дай падумаць. Я ведаю. Я знайду табе новы тэлефон. Ты можаш гэта зрабіць? Я думаю, ва ўсіх людзей ёсць прынамсі адна гэтая штука, і таму проста давай возьмем адну. Яны любяць Тафі, таму яны 100% будуць рады дапамагчы. Я дапамагу табе, лол. Ламал. Дзякуй. Боже, ну добре. Мя. Гэта я потым забяру. Добра. Як нам скрасці тэлефон? Вельмі лагічная котка, ну. О! Ха-ха! Глядзіце! Мы пакінем свае лапкі на бетоне, а? Бачылі, бачылі? Хе-хе-хе-хе-хе. Дарэчы. Што? Ну, тушкі таксама гэтым займаюцца. У кагосьці ў хаце ёсць месца з лапкай коціка на бетоне? Мне здаецца, гэта канон. З чаго?
нібито все подвисло трошки. Чекайте. Китайская хакерка. Who is Lum Fao? Yes. Would you like me to spell it? L-M-F-A-O. Oh, it's not a name. He's a hacker. He's a Chinese hacker. Lum Fao. He's working for the Koreans, isn't he? You've heard of him, haven't you? No, You have. I promise you haven't. It stands for something. Laughing my arse off. What about the F then? It's a swear saying, oh, laughing my bloody head off. Something like Bloody. L-M-B-F-A-O. Lum Fao. that. No, Is that his brother? no. You can even use it without the F as well. Like, L-M-A-O. Lamao. yeah, you can use that. His sister. No, Now we know that Lum Fao is actually working with two other people, Lamao and Lumbao. no. It's very confusing. Тебе на ганку. Ой, класно. У мене, до речі, у моїм домі... Так, я заховала гульню, давайте я перезайду, просто мені чомусь, напевно, перегрівся трошки комп'ютер, давайте нехай ён подостине. Вось. У мяне таксама у доме, дзе я жыла, карацей, там таксама у нас былі лапкі каціны на ганку, і гэта, напэўна, адзінае, што засталося ад коціка, які быў у дзяцінстве. Вось, гэта ягоныя лапкі на ганку. Яны мне вельмі падабаліся, такія шмул лапкі. О, гэта мастацтва. Так, няхай трошки адпачне, вось, ну, хвіліначку, кампуктар. І можна будзе вяртацца да гульні. Мне пакуль што вельмі падабаецца, вельмі утульная, мілая гульня. Столькі ўсяго даследаваць можна. Класна. Яны з намі застаюцца, так, у памяці. Але як бы хацелася, каб яны жылі больш. Як вам гульня? Я думаю, яшчэ гадзінку ці дзве пастрыміць, потым ужо спаць пайду. Ну, 2 максімум. Калі буду больш за 2, то ўжо трэба будзе мяне гнаць. Вось. Пакуль што мне яна дужа падабаецца, вельмі мілая. Вось хочацца яшчэ ў яе пагуляць. Але я не ведаю калі. Мабыць, у суботку яшчэ я пастрымлю, таму што не хочацца ось ацягвацца задужа ад Сібіры, таму што ўсё ж такі зараз гэта моя галоўная гульня на пастрыміць, да якой я вяртаюся, але пасля... Так, я згодна, яна вельмі пацешная. Мне падабаецца. Пакуль што толькі прыемныя ад яе пачуцці, не дарма чакала ўвесь гэты час. Яшчэ файна, што яна такая не задужа патрабавальная для сістэмы і спакойна магу стрыміць яе. Канечне, кампуктар мой усё адно напружваецца, таму што гэта мой кампуктар. Ён не задужа моцна стрымерскі. У яго можна гуляць у гульні, але, напэўна, для стрымінгу ён ўсё ж такі слабенькі, хаця, канечне, не параўнаць з тым, з якім я пачынала стрыміць. Пасля наступнага галоўная гульня зменіцца. Ну, я спадзяюся, што... Божукна, я спадзяюся, што я хаця паспею Сібіру прайсці. Але, ведаеце, добра, нават калі вы на драгуторак не збіраеце, ну, кшталту. Вось Рудзі, божукна, Тодзі, ён таксама не адразу выконвае свае абяцанні, таму будзе невялічкі перапынак, таму што, па-першае, я не чакала, што гэта будзе настолькі хутка.
Вось. А па-другое, ну трэба скончыць ужо Сібірую. Я неяк не планавала, што назбіраецца дагэтуль. Так, так. Мне падабаецца таксама, што ў гульні і кошт сапраўды невысокі. Пісалі, што ў GeForce Now дадуць. Ну, пакуль што няма. Я зараз паглядзела. Няма. Але было б круто. Хаця яна такая рэальна дуже непатрабавальная, на світчы ж ідзе. Так, будзе атрымлівацца... Атрымаецца сапраўды, што на дзень нараджэння буду стрыміць Драгонаву. Не то, каб я супраць, я люблю Драгонаву. Хаця, не ведаю, неяк дзіўна, я ў Інквізіцыю вось гуляла праз год пасля рэліза. І... незвычайна трошки. Вось. Не ведаю, яна мне не настолькі падабаецца, каб вяртацца. Яна такая, я б не сказала, што яна... Ёй сэнс гуляць шмат разоў, таму што яна класная, але занадта дрочная. Ва ўсялякім разе для мяне, таму што я такі вось камплішаніст, то бок я люблю усе ачыўкі закрываць. Я вось 300 гадзін выдаткавала на Інквізіцыю, і мне больш не хочацца ў яе вяртацца абсалютна. Так, так, гэта будзе класіка. Я вось, дарэчы, не ведаю наконт класікі, у якім накірунку я хачу пайсці, у тым сэнсе, што я хачу сама абраць перад гісторыю, з якой я буду гуляць, ці ўсё будзе рандомна, як раней. З аднаго боку, рандом дазваляе мне ўбачыць гісторыю з нейкага іншага боку, але першую частку я прайшла шмат разоў, а Інквізіцыю толькі раз. Я вось не ведаю, што мне будзе больш цікава. Не ведаю, цікава паспрабаваць вось з гэтым рандомам, а з іншага боку мне заўсёды хацелася прайсці эльфійкай, якая будзе закахана ў Соласа, каб пажэрці шкла. Таму што, ну, мне... большую частку з тых, каго там можна зарамансіць, мне не цікава рамансіць, шчыра кажучы. Магчыма. Кшталту... Мне вось хочацца пагуляць за эльфійку, якая будзе рамансіць Соласа, каб вось убачыць гэты пайплайн, гэтую гісторыю, з якой усе гарэлі столькі гадоў таму, але я не ведаю, ці гэта будзе цікава. Не ведаю, карацей, складана. Складана. Я яшчэ ў першую частку не праходзіла за эльфійку. Добра, кампуктар трошки адпачыў, можна вяртацца. Давайте вяртацца да гульні. Не, ну, яшчэ чарговую шэйлу забіваць мы не будзем. Ну, я выхвалялася, але я не сабрала ўсё, вось там гэта колькі? 6 чарцяжоў ці 4? Карацей, гэта капец. 42 капелюшыка, бачыце? Файная лічба. Вітанкі, я таксама гуляю у одну гульку, якой можна заводзіць котыкаў. А ў якую? О, глядзіце, мы паспунькалі. Бррр. О, птушка. Капец. Халера. Добра. Як мы знойдзем сабе тэлефончык? Вось дзе пытанне. Дзе знайсці тэлефон? О, ще адзін малаток. Вялізны малаток. О, глядзі. Вось, я бачу, у яго ну, гэта не тэлефон, правда. Добра. Як знайсці тэлефон? Мабыць, у людзей, што ідуць па вуліцы, прабач, коця, знайсці. Хтосьці з іх... А, ой. Збіць з ног чалавека. Так, я думаю, на вуліцы збіць з ног, таму што гэты чал, вось ён у шлеме такі ўвесь важны. Ну,
Добре, что мы у кассы шли. Давай. Ось, бачите, ее не сбивается. Пойдем на вулицу. А, вось, тут можна, напевно, оттягнуть эту штуку. Так. Как мы могли пролезть. Ага. Во. Чих. О, во. Глядите, некий богатый мужик. Ау. Блин, не. На які ахвяри прийшлося після. О! О! І он злиться. О! З телефоном іде пані. Блін, пані, пробачте. О! А, біжим. Ух! Уху! Ізі. Пробач, паню. Гэта дзеля котачкі. Ты гэта зрабіла? Дзякуй вялікі! Лол. Може, ти хочеш старий? Ён яшчэ можа робіць здымкі. Ты просто не можешь дослать имейлы и что-то еще. Что такое имейлы? Ты не имейлишь? Я не думаю. Добре. Зайздростить, коротей. О, мы можем робить здымки, у нас фоторежим. Ей. Ага! Ну. Найс. Мы можем быть попакаться. 20 здымков зробить. Отримаємо ачивку. Найс. Все, ми тут зробили, чого треба. Fallout 4. Ну я чула, щиро кажучи, про Fallout 4 чула погане. Я веду, що там є механіка. Посілі, що добре, треба прочитати. Замінить кожу тільки уїждження, вони будуть жити там. Добре, гэта контент. Так, я згодна. Ну, собака, по-беларуску гэта слімак, але я не думаю, што котик любіць слімакоў так само. О, не падабралі. Цікава, ці яны зніклі ці не? Мы все ж таки выходзілі з гульні. Спадзяюся, што яны тут ляжаць дагэтуль. Не. Халера. Няма бліскучак. Ой. Гэта круто. Я б зрабіла сабе паселішча з коцікаў. Гучыць як цудоўны план. Але я чула дрэннае пра Fallout 4, кажуць, што гэта найгорш з Falloutаў. Я ў яго гуляла на рэлізе. Зусім не шмат. Таму што мой кампутер не цягнуў Fallout 4. Я гуляла на чужым, таму і не атрымалася шмат. Мне спадабалася, таму што я літаральна, там самы-самы пачатак быў. Я не зразумела, у чым, на што гон. Вось. Але трэба заўважыць, канечне, што я не гуляла ніякі іншы Fallout, акрамя першага. І ў першы я гуляла зусім не шмат. Мяне там першыя радскарпіёны забіваюць, таму... Такое, такие себе гулец у Fallout.
як вярнуцца? Сапраўды. Так. Шмат каточкаў у Sims. Гэта вось сапраўдны Sims геймплей. Тое, як трэба гуляць у гэтую гульню. Давай скотчем. Не, сюди нельга скопнуть. Зразумела. Так. Ну тут нібыта я ўсё паглядзела, але... Як вярнуцца? Brotherhood, гэта які Fallout? Які на тэлефоне? О, я яшчэ гуляла у Fallout Shelter. Вось, які Fallout я яшчэ гуляла. Ну, мабілка такая. Можна гуляць не толькі на мабільнай прыладзе, але я вось гуляла мабілку. Але гэта тыповая мабілка, таму такое не вельмі цікава. О, ідзі. Любоў? Любоў. Ты не любіш коцікаў. А ты любіш коцікаў? Ці не любіш коцікаў? А, ой. Не, ну я тэлефон не буду красці, мне цяпер не трэба. О! Партал. А, яны яшчэ недаробленыя. Зразумела. О. Дзе б костку знайсці для цябе пачварты? Сабачая. Пасля ўсіх абноваў добрая гульня, гэта кажу як чалавек, які прайшоў Нью-Вегас 2 разы запар, але чацвёрты нават болей часу праводжу, вельмі заліпальна. А што ты думаеш наконт Fallout 76? Мне проста вось у Amazon Prime трапіўся бясплатны ключик на Fallout 76 і хочацца паспрабаваць, але я... Ну, добра, мне казалі, што яна нібыта не такая ўжо паганая, як была на рэлізе. Вось. Але ці атрымалася пагуляць, які ўражаннем? Цікава. Можна было б, не ведаю, з іншымі стрымерамі там сабрацца, паспрабаваць пагуляць. Я ведаю, што яна кааператыўна, онлайнавая. Добра, давайте што на краша паглядзім. Прыемна бачыць сябе, малая. 1000 гадзін. Капец. Зразумела. Ну, мабыць, яна заліпательная. О, вось, мы да крука вярнуліся, дарэчы. А вой. Круг, навучы. Гэта ўсё, гэта бліскучкі? Так, гэта тое, што я казаў. Такія бліскучыя, такія прыгожыя, такія так адлюстроўваюць. Хто прыгожы круг? Ты будзеш выкідаць іх адказна. Так. І такім чынам мы зрабілі сваю першую гераічную справу разам. Ці магу я паспрабаваць выкінуць іх? Канешне, нет. Гэта старадаўнія рытуалы крукоў. Добра, а я хаця патрымаю сваю ўзнагароду. Твоё што? А, так, твоя ўзнагарода. Так, дзе я бачыў гэту рыбіну? Так, пачакай хвілінку. Чакай, круг! Гэта быў падман? Не. Поесці. Так.
Дык Бразерхурд горш ці Fallout 76. Куды ён падзеўся? А вось ён. Трымай. Вау! Рыбсы! Рыбка. Мусіць даць табе трошкі энергіі. Недастаткова, каб ты могла вярнуцца да хаты, але... Хопіць да пачатку. І... Дзе мне пачаць караскацца? Ось тут. У тебе есть яшчэ? Не зараз. Але я бачу іх дзесьці ў горадзе. Добра. Давайте, есьте. Ням-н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 ям. Рыбсы! А, рыбсики. Вось теперь мы можем караскаться. Так. А, энергии у нас не дуже шмат. Ну, бліскучкі нам трэба збіраць на выпадак, калі мы знову сустрэнем. Гусь? А, вітанкі. Трэба дапамагчы. Давай, дапаможем. А, яна згубіла сваіх качанятак. Добра, прабачце, што я ўжо скіпаю, я трошкі стамілася гэта перакладаць, плюс таму... Тут вельмі смешныя дыялогі, але складана іх перакладаць і чытаць. Блін, пачакайце, блін, знову гэтыя суседзі паляць, блядь. А! Задзяўблі. Просто задзяўблі ўжо. Фу. Не магу. Блін. Цяпер трэба нейкую... Зараз. Я просто уключу что-нибудь, как пахло, бо гэта немагчыма, мяне званітуе. А. Да. Па ходзе гэты сусед ці суседка вяртаецца ўвечары з працы, і кожны вечар мне трэба трымаць свае вокны зачыненымі, таму што... Ды проста суседзі паляць, а я ненавіджу пах таго, што хтосьці паляць. І гэтая пачвара нейкая херачыць на балконе, напэўна, і ўсё мне, а я гэты пах, я ненавіджу, мяне адразу цяне ванітаваць.
Таму вось прыйшлося закрываць вакно і уключаць. Вось у мяне тут ёсць штука, якая робіць паветра больш, я не ведаю, як гэта сказаць. Блін, я вось гэтае слово веду на польскам. Навільчыць паветра. Вось карацей, і туды можна даліваць штосьці, што пахне. Вось я ўключыла, каб яно мне пахла, тому што я ненавіджу пах цыгаретны. А там яшчэ і чалавек, ведаеце, нібыта астру нейкую паліць, кшталту максімальна жудасны пах, просто ад якога мяне выварочвае, просто прабачце, жесть. Увільгатняльнік, дарэчы, файнае слово, мусіць быць так. Так, і гэта жесть, я ненавіджу гэты пах, гэта жудасна. Ну реально, я не ведаю, ці мой нос прыстасаваны гэта чуць, але мой жалудак не прыстасаваны да гэтага паху, таму што реально у меня адразу ўсё сжимаецца ўнутры, і больш, калі я чую гэты пах больш, чым, напэўна, за секунд 5, мне хочацца званітаваць, мне пачынаецца рэакцыя арганізма, таму гэта пиздец. Асабліва вось калі хтосьці астру нейкую паліць, гэта жесть. Я, дарэчы, гісторыя пра цыгарэтны пах, гэта цыгарэтны пах, карацей, гэта прычына, па якой я магу на 2 хвіліны, напэўна, ўжо зараз трошкі менш, але, карацей, я магу на 2 хвіліны затрымліваць дыхалку. Вітанкі, куріс, вітанкі, мур-мур-мур, дзякую вялікі за тое, што застаешся ў каціны сям'і ўжо 9 месяцаў, дарослая котка амаль што, вітанкі, мяу табе. Вось, карацей, гісторыя такая, што ва ўніверы, калі я пачала вучыцца, нас там рабілі 2 разы на год тэставанне нашага стану цела. Кшталту мы там рабілі невялікія практыкаванні і записывалі потым свае паказчыкі, кшталту, які ў нас пульс у пакоі, які пасля практыкаванняў, як шмат мы можам, у тым ліку, як шмат мы можам там вось затрымліваць свой подых. Дык вось, я памятаю, што вось калі мы першы раз рабілі гэтае тэставанне, я вось затрымліваю подых, і для мяне было дзіўна, што, ну, звычайна чалавек можа нават менш там за хвіліну утрымліваць сваю дыхалку, а у мяне я амаль столькі ж пратрымалася, як дзяўчына з маёй плыні, якая займалася плаваннем. То бок яна літаральна займалася плаваннем, і таму у яе распрацаваныя лёгкія. А я просто, ну, кшталту, усе мяне пачалі запытвацца, якой халеры ты таксама займалася плаваннем? Я просто жыла ў інтэрнаце ПТВ, і там увесь час палілі ў прыбіральнях, а мне хочацца схадзіць у прыбіральню, таму з часам я навучылася затрымліваць дыханне, і праз гэта я навучылася не дыхаць амаль 2 хвіліны. Я магла абсолютно на ізі 1,5 хвіліни затрымліваць дыханне. Вось. Такая гісторыя. Зараз, напэўна, трошкі менш, але я ўсё адно, у мяне аб'ём лёгкіх даволі вялізны, просто праз тое, што я ненавіджу гэты пах, ну рэальна, ну, нават пассаць нельга схадзіць, я вось навучылася спідраніць працэдуру таго, як пассаць, і яшчэ затрымліваць дыханне пры гэтым. Няма куды пажаліцца, бо ў пах з выцяжкі часам паскардзіўся гаспадару, ён разабраўся, што па правілах дома нельга паліць. Я вось не ведаю, што па правілах дома, але, блін, трэба напісаць, карацей, гаспадару, але я думаю, што я не ведаю, што ў правілах хаты, таму што ў пад'ездзе вісіць ужо паперка. Відаць, я не першая, не адзіная, каму не падабаецца гэты пах. Вось паперка з'явілася, напэўна, месяц таму. І праблема таксама з'явілася недзе ў гэты час пра тое, што, калі ласка не паліце, гэты пах можа быць камусьці непрыемны ад кіруючай кампаніі. То бок, па ходзе хтосьці з жыхароў ужо пажаліўся. Вось. Але чалавек, да якога было гэта адрасавана, не зразумеў, што гэта адрасавана да яго, відаць, яму похуй. Але я думаю, што, напэўна,
варта напісаць гаспадару, каб яны напісалі вялізлымі злымі літарамі. Ці мне напісаць вялізнымі злымі літарамі, што курва, чаго ты паліш, піздуй на вуліцу, калі ты так любіш паліць. А лепш не ведаю. Добра, я не буду жартаваць, бо мне так Twitch забаніць за такія жарты. Но пульс я не затрымлівала, не. Ужас і затрымлівае дыханне ў прыбіральні не праз пах цыгарэт. Ну, магу зразумець. Гэта праблема нават на вуліцы. О, я разумею на вуліцы. На вуліцы мяне таксама, у мяне ўжо аўтаматычны рэфлекс, калі я бачу, што чалавек ідзе і паліць, я затрымліваю дыханне, і мне вось хапае мае дыхалкі, ну, аб'ёму лёгкіх, каб я прайшла міма яго, нават не бегла, але калі гэта пачвара ідзе перада мной і паліць, вось тады мне прыходзіцца чалавека, ну, бегчы перад яго, бо гэта пиздец. Таксама вось абганяю людзей, таму што гэта немагчыма. І шчыра, я разумею, што людзі свабодныя, вольныя псаваць свой арганізм як захочуць, але, блядь, няўжо абавязкова трэба быць настолькі хуёвымі людзьмі, каб псаваць здароўе не толькі сабе, но і ўсім навокал сябе і паліць? І гэта пах, ён супер гавёны. Вось реально, лепш бы мне хтосьці насраў пад носам, чым хтосьці паліў. Ну, гэта пиздец. Просто кожнаму чалавеку, які вось так робіць, я хочу просто даць у лыж. Мяне такія людзі настолькі задзіўблі, што реально я просто хочу даваць у лыж. А ніякага ў мяне разумення няма. Просто хочу біць. Так. Я б запхала ім гэтыя акуркі ў розныя месцы. У вока, напрыклад. Вось уявіце, як у вока гэта балюча. Вось я б запхала. Так, ну так я разумею, што яны не адчуваюць гэты пах. Але яны не разумеюць, што ёсць людзі, для якіх гэта супер гавёны пах. Это жудасна. Ну просто гэта трэба уявіць. Ну вось кшталту, реально, гэта горш, чым насраль, я не ведаю. Вось уявіце макароны, якія 3 тыдні воняюць, і вось вы толькі паднялі крышку каструлі, і вам ужо хочацца ванітаваць ад гэтага паху. У вас 100% была такая сітуацыя. Дык вось тое самае я адчуваю ад цыгарэтаў. То бок я толькі пачынаю чуць гэты пах, і у меня пачынаецца вось такая рэакцыя. Я не хачу ванітаваць увесь час. Гэта непрыемна. Калі бегаў, было непрыемна прабегаць праз воблака дыму ад цыгарэт. Ну так. Ввогуле хадзіць непрыемна, бегаць тым болей. Робіш глыбокі ўдых, а там вось гэта. Я нават калі я ненаўмысна ўдыхаю гэты пах, то у выніку ўсё, што я магу зрабіць, гэта вот так выгнаць гэта ўсё са сваіх лёгкіх, каб не чуць гэтага паху. Так, а ніякае разуменне. Ну, маё разуменне скончылася гадоў 10 таму. Таму што яшчэ першыя 20 гадоў свайго жыцця я разумела, я вось затрымлівала дыханне, я думала, ну як так, цяпер у мяне ўсё. Маё цярплівасць, яно цалкам скончылася, я хачу проста забіваць гэтых людзей, таму што, ну добра, ну не забіваць Twitch. Twitch гэта жарт, окей? Аніякага хейт-спічу, але ў мяне аніякай цярплівасці да гэтых людзей няма. Я хачу ім усяго дрэннага, шчыра кажучы, таму што задзяўблі, яны паўсюль. І гэта, па-першае, гэта ўвогуле, гэта наркотыкі, што за херня? Так, мы на вуліцах, і мы прымусім вас кінуць паліць. Ясна? А я думаю, што хутчэй за ўсё такі ёсць. Ну, слухай, сапраўды пашанцавала. Я вось адчуваю пахі. Магчыма, некаторыя я не адчуваю, але я файна адчуваю пахі, я файна чую гукі, таму для мяне ўвогуле жэсць складана. Але з гукамі прасцей, таму што з гукамі я магу проста карыстацца берушамі. Я, дарэчы, карыстаюся імі, калі сплю. Вось, каб мяне нічога не турбавала, але вось з пахамі, на жаль, не.
Так, блін, реально, вось даволі рэдка здараецца, але часам прыходзіць нейкая пачвара ў аўтобус і шманіць там. І мне нават няма куды збегчы, асабліва калі вось месца няма. І сядзіць і ваняе мне. Забіваць у Майнкрафце. Фу, блін. О, мапа горада, і мне трэба будзе качаня так шукаць, я зразумела. І сказала качка, ігнаруй, калі ласка, сімвалы рыпсаў. Нічога цікавага. Канешне, нічога цікавага. Гэта РП, ну. О! Гладас. Все. Все, fast travel у нас есть. Все. А, нам треба перки знову принести. А, не, все нормально. Уи! О. Ты собака? Музыка глушить мои почуття, я губляю свой боль серед шерых дворов. Ты собака? Я не просто собака, я самая лучшая, лепшая, найлепшая собака на свете. Так каже мой господар. Собака. Котка каже, што мяне называюць маленечка картопляй. Яго называюць яшчэ маленечка картопляй, і котка кажа, мяне таксама так клічуць. Ты можаш мне дапамагчы, маленькая картопля? Вельмі добры хлопчык, найлепшы хлопчык. Ты можаш мне дапамагчы? Я згубіў свае мячыкі. Мае тэнісныя мячыкі. Вось чые гэта мячыкі. No bulls. А ці яны не ззаду? Вось. Улюбёных няма. Дарэчы, у GTA 5 можна з'есці такую адмысловую Так, я ведаю. Я ведаю, што ёсць коды на гэта. Все, шукаем мячики. Ён вялізная картопліна, мы маленькая картопліна. Яго гаспадар кліча вялізная картопля, а мы маленькая картопля. Мы картоплинка. Место для спунек. Кабачок. Вось мы спунькаем. Шпуньки. Добре, пошпунькали. Можна йти. Файне місце.
Моя повага. Во, у нас ёсць цэлая мапа цяпер. Як у нас шмат усяго. Ага. О, мячик. Сябры, якія гаспадары коткі, якая неяк была на стрыме, яны клічуць яе курачкай. Таму што яна падобная на такую засмажаную курыцу, тому што яна такая вось рудая. Што? Вось я прынесла адзін. Мне ёсць чорная котка, якая пасля ежы прыходзіць да мяне вось так муркаць, як у гэтай гульні быццам кажа дзякуй. О, гэта так міла. Какая малайчынка котка. Ой. Пэўна, рыбсы гэта крацей сродак удасканалення нашай магчымасці караскацца. Давайте пакараскаемся. Ці нас шукае наш гаспадар? Ці яшчэ не? Ці гаспадыня? Завысока. А мо у нас трымаецца. Не, рада не дамо. О, дробна коту. Да, маленькая бульбина. Глаўкотка, бачок, дробна каток. Мне так падабаюцца рэальна такія назвы цудоўныя. А ой. А як у іх іерархія працуе? Як адрозніць галоўнага кота ад негалоўнага? О, халера. Добра, бяжым сюды. О, ліскотка для коткі. Нам туди треба. Бяжым. Як туди трапіць? Пакуль ніяк, не бачу. Караскацца тут немагчыма. Ага, не прайсці. А ой. О. Тут нейкая птушка, яна блішчыць. Гаспадарства. Я зацікаўленая. Ой.
У яе нейка... яе яшчэ бліскоткі. Найс. 3 глаўкот, старэйшы, самы чалавеказалежны, котка-кабачок, самая громкая, і дробнакаток, самы таварыскі пяшчотны. Ясна. Другі коцік гучна мяўкае перад тым, як куды-небудзь скокнуць. Ці папярэджвае, ці то робяць эхалакацыю высокай шафы. Мо сапраўды папярэджвае кшталту. Надыходзіць бомбачка. Мы просто удасканалімся так, каб мы маглі скокнуць вышэй. Божухна, прабач, котачка. І такім чынам... Найс. Вось. Разблокавалі, атрымліваецца. Бачу. Я шкода. Хе-хе-хе-хе. Кот отец, кот сын, и кот святый дух. Сапраўды. Не! Тупанула. Ага. Кожнае з перасоўванняў каштуе пер'е? Колькі ў мяне пёрак? Дзіўна, пёркі не адняліся. Качаняткі. Мабыць, гэтыя качкі трэба прынесці. Глядзі, пані. Гэта тое, што табе трэба? Меркантильный енот. По-зерски. Вось не ведаю. Можем сюды прыйсці. Ага, вось гэта самы пачатак. Амаль. Вось гэта наша хата тут. Вось качанятка наша. Бяжы. Качка, глядзі. Чаго я? Так, я ж прынесла. Качанятка.
Чого ще треба? А, я бачила у... Во! Каченятка! Я ну... Каченятка грає в аркадки! Котка запитується, а чи ти достатково доросла, каб гэта гулять? А каченятка отказыває. Батька каже, що у мене дорослая, что у меня старая душа. Ага, треба... Ось гульня скончиться, а Ювінінсон? Гульня скончиться, і тоді вернеться. Я зараз допомогу. Ось, я так само думаю, що треба одрубити просто. Треба вирубити. О, глядите, чого тут є. Контролер. Нібито мой, глядите. Ну ми. Так, а як робити фотоздимки? А вось! А! Так, это дивно, что сапраўды ён побач з геймкюбом. А может таки трэба. Давайте зраблю, будзе для прев'ю на ютубе. Здымок. Добре, аднесем. О, а ці можна уключить його? Добре. У GameCube тут же посередині ще мусить бути штука. Коли я не помиляюся. Так. О! Давай, працюй! Не працює. О! Dance Dance Revolution. Як гэта адключыць? О, там ще один контролер. А що він тут робить? Хто сховав сюди контролер? Чийо гэта?
О. Хе-хе. О. Що ж таки сюди можна скочити? Ага. Што мне рабіць з гэтым качаняткам? Мабыць, з гэтай вадзічкай нешта зрабіць. Блін. Чого робіть? Напор води повеличить, да як? А, мабуть, сюди. О! А. Каченятка теперь будет сумное. Все, погнали. О! Каченятка, иди за мной! А. О, сюда можно пролезть, почекайте. Почекай, каченятка. Хочу забрать. А, для дитя. Я мандаринка. Я мандаринка. Эй, не купляйся. А. Яка пальока. Ты можешь застаться с котикой, покуль... Только коли обещаешь поводить себе добро. Все, ты теперь ходишь за мной? Не, ну я хотела бы... А, мне треба усіх собрать, ясно. То бакены теперь будут ходить за мной? Really? Мне треба протиснуться певним чином, напевно. Тіня. Ну, добре. Побігли шукати інших. Ау. Ну, пойдем у гэтым напрамку. Так же ж? Так, там будзе рыбс. Далей. І яшчэ качанятка. О.
Тягнем, тягнем. О, jeszcze блискучки. Dobra. О, какое качанятка милая, капец. Спробуємо сюди залізти. О, я бачу там слоїк з блискучками. Найс. Ён не роз... Гей! У сенсі? Ці так мусить бути? Ці гэта баг? Чоловіки! Гей, у мяне лапки, я не могу яго адкрыць. Куды? Куди? Гей! Нарешті. Божухна. Як складано міць лапки. А, вось. Готово. О. Все, гэта тупик. Тут больше нічого нема. Може тільки близько. Не. А гэта? Не, нічого, зрозуміло. О, круг! Так, я люблю аксессуарчики, давай. А что далее? Ага, я могу платить теперь ему за новые капелюшки. Давай, хочу. Ага. За 10 блискоток я могу нанять одного крука, каб ён мне дапамог з адной. Давай. Хочу, давай. Яшчэ хочу, давай яшчэ. Я могу быть мышкой! Все, где могильщик? Вось контент для его. Идите. Котика. Все, я мышка. Птушка, не хвалюся. Не, чал, не. Дякую.
Найс. Найс. Яка я моцна котка. А давай ще капелюшек. Я могу быть Джабсом! Капец. А. Ну, мышка больше пришпільна, добре. О, а що тут таке? Мабуть, тут ще буде каченятка. Котка працює? Лапками працює? А. Здається, що твой чоловік зламаний, все нормально? Ні, не зовсім. Бачиш, моя сестра Рамуна збігла. Гучить серйозно? А ні, насамрэч, гэта даволі звычайная справа. Яна любіць лётаць на вуліцу, але яна заўсёды вяртаецца з новымі гісторыямі пра раён. Поході котик на яе напаў. Ага, яна бачила, як Геку і Босс Кэт. Ні, яна бачила марафон фільмаў про Геку супраць Босс Кэта, і таму яна можа змагацца з катамі. Але ніколі яна не змагалася з рэальнымі катамі. Да что, нереальный кот? Не, я просто ейный велизный брат. Я сказал, что ей трэба сапраўдны выклік з сапраўдным котом. Не. Всё, и он сказал, что птушка мусить побиться с сапраўдным котом, и теперь птушка зляцела, а человек вельмі сумуе. Так, Cats with Jumps. Так. Добре, будемо шукати, значить, птушку. Птушка не ведае, што мы не сапраўдная котка, і мы можам зрабіць выгляд, што яна паб'ецца сапраўднай коткай і будзе спакойна вернецца да хаты. Я зразумела. Так. Танки з вулиць, калі ласка. Big Kitty Little City. Гуля называется Little Kitty Big City, то бок маленькая котка велізны горад, а гэта ачыўка Big Kitty Little City велізная котка маленькі горад. Я разумею, я таксама так сумую арыганам. Валідны спосаб сумаваць. О, погнали. О, шахматы. Шах и мат. Хе-хе-хе. Все. Я свои парадки тут навела. Можно ісці. Дзе б гэту птушку знайсці? Добра, разбяремся. О.
Так, згодна. Демонтовать Минск мир. Это одиное, что можно з ним зробити. Доброго. Ні, як ти змогла збігти від мене? Од лепшей... Я же просто драпежница. Ха. Всё. Всё, драпежниця знову вийшла. Давай. О, як? О, я бачу там блискотки. Ясно, тут нічого нема. А тут есть. О, краш перестав щось гуляти. Давай, котка, ты сможешь. Не! Не, я походу не траплю. А, найс. Что это за гуки? Откуль это? О! Это что такое? А! Яще? Ну давай. Трусик! Пошахна! Увага! Трусик! Ой, я бачу котенятка! Ой, качанятка, а не котенятка. Пошахна. Так, каченятка, що тобі треба? Глядите на меня, у меня есть озерцо, чисто для меня. Ты уповнена, что это озерцо? Я качка. Мы шаром за озера. То бок мы не можем її забрати, покуль вона у воді. У водичці. Нам треба придумати, як її забрати сюль, не намокнувши. О! О! Які вятриска. О! Твіттер! Не, я не договорила. О, место капспунька. Глядите, какое чудовное место. Сканер. Нас сканить. Вы можете? Нас засканило. Мне здається, на уваході. О. О. Вось каченятка там. Нормально все с каченятком.
А, ну засканило. Ой, так. Давайте прочитаю. Молокочу, сподіваюся, правильно прочитала. Вітаю у Катіному клубі, сподіваюся, тобі сподобається. Ой, дякую, великі, дякую. Господарство так само, файного вечора. О, ще грошики. Дякую за фоллоу. Ходім, ходім. Так. А куди нам тепер? Моя ще тримається третій раз. Давай. Давай. Так, найс. Хі-хі-хі. Нормально. Буде ще зовсім трошки і буде ще один капелюшок. Напевно, варто не марнувати все на капелюшки, тому що, можливо, будуть неякі... Хоча, мені здається, ми ж зараз рибси можемо знаходити самі, без допомоги, і отримлюється, що це гроші заправди чисто на капелюшки тепер. Добре. Що ми можемо зробити? Каченятка? Ну, я згодна. Складана. Так. О, їжа. Скриночка! Скриночка, нам треба скриночка. Хі-хі-хі. Во, мой і тримається. Але я поки що хочу скокнуть і забрати блискотки. Рипс! Там рипс! Рипс! Гэта не вучэбная трывога, гэта рипс! Глядзіце, як пахне, матка боска. Сапраўдны рипс! Не! Не! Не, ты не заберешь у меня рипс. Не, злый вентилятор, не. Не. Не, вентилятор. Ага. О, а ты что такое? А. Блін, а навошта яно тут трэба? Ці наадварот, мне трэба перацягнуць гэта сюды, каб я могла скокнуць. Як мне трапіць? Я хочу до рипса. Я до рипса хочу. Ага, я уже не могу перацягнуць. Ще не могу ніяким чином. Во, сапраўды, гэту штуку можна цягнуць. Так. Капец, я моцная ходка атрымліваецца. О. Так, дарэчы, наконт падтрымліваеце сваіх. Гэта ж насамрэч стрымераў беларускіх. Вельмі шмат. Так мовіць, я не адна тут. Вось спадар, які зараз напісаў, ён таксама стрыміць на беларускай мове. Мы з ім нават ужо двойчы разам стрымілі. Гэй, качанятка, не перашкаджай мне. Так,
Зараз галоўная справа. Рыбс. Рыбс. Рыбс, рыбс, рыбс. А! А поздно, поздно, поздно. Я перемогла, я перемогла. Ха-ха-ха-ха. А поздно, нормально. Хе-хе. А. Рыбсы мои, рыбсы. О. О! Все. Ходим, ходим. Так, я яшчэ не сабрала вось гэта. Я не ведаю, як я збяру, але нам трэба. Як мы гэта зробім? О! Так. Все. Найс. Я просто про. Где мой капелюшек? Хочу капелюшек. Пандочка! Я пандочка буду. Так, хвилинку. Где моя пандочка? Хихех. А, я хочу скотчить. О, огурок! Не! Огурок! А, мабуть, гэта для собака. Не прокатила. Огурок. Можа, вядома, глядзі. Ой, прабачце, гаспадар. Так, гэта мы актывавалі ўжо. Не актывавалі, вось зараз актывуем. Ну, мы не можем пакуль што па гэтым караскацца. Так. Не. Найс. Я лічу, што гэта перамога. Давай. Найс. Я был перстенок на голове. Мы выратовали, отрымливается. О, мы можем новый капелюшек себе набыть. Як хутка. Найс. Акулка! Акулка, гэта файна. Акулка. Хі-хі. О, а мы ў гэтай скрынцы былі? Ці не былі? Хачу скрынку. Найс. Новая скрынка. Акула. Акула выйшла на паляванне. У-у-у.
Ми зустріли кашку, яка шукає своїх діток. Ну, насамрэч, гэта іх бацька. Вось ён згубіў качанятак. Шукае іх цяперака. А, вось тут яшчэ не хапае. Але у нас пакуль... Не, у нас няма бліскотак. Не хапае. Карацей, вось мы шукаем качанятак. Нам за гэта мусіць штосьці... Нам, карацей, штосьці дадуць, але я ўжо не памятаю чаго. Так. І Baby Shark, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Little Cat, ду-ду-ду-ду-ду-ду. О! А чого сталося? О! Бліскотки! Єй! О! Блін, ну Амаль Assassin's Creed. Я думала зараз, як я... Ой. Ничто не истина, все дозволено. Шанс, пожалуйста. О! Хі-хі. О, яшчэ. Добра, у мяне пакуль што няма нічога. Мячык, трэба шукаць мячык. Тут яшчэ брамка ёсць. О, птушка. Холера. Якая займальная гульня. Вы просто бегаешь котиком. Мяу-мяу. Мяу. Мне падабаецца. Мне падабаецца, што яна такая менш драматычная ў адрозненне ад Stray. Больш казуальная. Просто ты милая котика, якая бегае па вуліцах. Тут ёсць сюжэт, відавочна, канешне, але... О, робот. Что за робот? О, можно пролезть? Почекайте. Капелюшик! Так, так, ёсць чого рабіць. Я кактусик. Для тих, хто любить personal space, то бок персональні межі. Так, о, тут був собака недзе побач. Так, почекайте. Мені здається, тамока. А вось, сапраўды. Так. О. О, яшчэ. Дык гэта значыцца для другога сабака. Так, пачакайце. Тут ще быў нібыта недзе. Конечно, котик. Котик-акулка с косткой собачей. О! Некая іншая птушка. Мабуть, нам гэтую трэба схапіць. Дзе тут собака була?
Біжим. Тут собака. Ось там собака. Де ще собака є? А, мо тут. Це правда. Ось, на початку на самому. Ти просто собака злидень і... Мяу. Холера. От ти ж, конечно. Добре, покуль покину костку тутака, не кричи на мене. Трошки заблукала. Десь ще була собака. Треба буде занотувати, де ми її бачили, і принести їй костку. Бо гэта я собаці каля хати по ході собаку. Гэтаму нельга принести. Нічого. Ага. Так, о, за 5? Всього тільки за 5? Як от ковбой. Мяуді партнер. А! Так, нема куди покласти, тому і злив. Гей, а що, го, у мене йо у мене. У меня 5 йо. Иди, у меня были скотки йо. Так, йо. Иди, тут чародейская. Так. Ведьмарка, добро, что ведаю, где есть маленький черненький котик. Глядите. Найс. Класс. Может быть, может быть. Але пакуль гэта не крытычнае пытанне. Таму мо потом разбяруся. Ого, вось мне сюды, я хочу сюды. Закараскаться. Найс. Якая я моцная, классная котка. Не, агурок нейкае іншае ляжыць. Я просто згубіла яе. О. Хто там кричить? А что тут? Я котка-черепашка! Найс! Які выбор. Але капелюшык гэта мне больш за ўсё пакуль што падабаецца. Вельмі пасуе. Як не трапіць туди? А, я зрозуміла. Я ж можу караскатися теперака. Ні. Найс. О, мячик!
Блін. Ось де брамка. Найс. Найс. Ось, нарешті, ось де ён быў весь гэты час. Мяу. Найс. Атрымалася. Ей! Найс. Брамка на месте. Ой, не брамка, а мячик на месте у брамца. Я могу ісці. Так, я ж котка. Я могу сюди. А тут, походе, не даем. Качанятки згубились і так. Не. А вось. Дякую. Дякую, кошенятки, что заспаунились. А, водичка. Який дурень тут повсюль покинув водичку. Я забываюся... Ой, дяк. Я забываюся прибирать. Гэтыя кветки. Каб яны не блокавалі мне проход. О! Собаки. Я ж испужалася. Але нормально. Хе-хе-хе. Вось. Тут ёсць. Вось тут така трэба. Ага. Ось теперь мы сможем ходить нормально. Рассовываться по просторам. Что у нас тут такое? О, тут и можно неяк трапить. Унутр. Ага. Что у нас тут есть? Место для сплюнек. І яшчэ качанятка. Так. Спачатку сплюнькі. О. Качанятка космонавт. Так. Ну. Як шмат часу ти тут будеш? Я не ведаю. Я закинув туди 400 блискучок. Як шмат гэта буду крутиться. Магчыма. Тут невялічкая насамрэч мапа. Гэту гульню, я думаю, можна прайсці гадзін за 6. І гэта цудоўна. Я люблю гульні, якія караценькія. Так, побачимся пасля поездки. Я зразумела, нам трэба выключыць. О, каток!
Гэта краш. Я думаю, ты напэўна думаеш, як націснуць на гэтую кнопку, га? Ты прачытаў мае думкі. Гэта даволі проста. Табе проста трэба выкарыстаць сваю галаву. І калі я кажу пра галаву, я маю на ўвазе правы бампер. То бок табе трэба бегчы. На кнопку, якой ты бегчы, табе трэба бегчы. Добра, а потым што? А потым нічога. Проста бонкніся аб кнопку, аб сваёй галавой. І вось і ўсё. Але ці не будзе балюча? Мы зробленыя з больш моцнага матэрыялу, котка. Маленечкі бонк не зробіць нічога такой моцнай котцы, як ты. Ці ты пэўны? Канешне, проста бяжы галавой у бок кнопкі. Яна сама сабе і націснецца ўсё ж такі. Як скажаш? Памятай, проста бяжы галавой, проста лясніся галавой аб кнопку. Добра, ну калі краш кажа ляснуцца галавой аб кнопку, хто я такая, каб яму супярэчыць? О! Жесть. Памятай, проста лясніся галавой аб кнопку. Блин, ну гэта кот, канешне. Ну краш. Так, давайте захаваюся. Я не магу на гэта глядзець. Я хачу гэта зрабіць. Всё. Ей. Бонька. Ну, боньк. Атрымліваецца, мы тут сабралі качанятак. У нас засталося одно качанятка, дарэчы. Давайте накіруемся у бок качанятка. Ці мы ідзем? Не, мы ідзем у адваротны бок. Цяпер правільна? Ты не зразумела. Вось тут злы сабака. Адчапіся ад мяне, божухна. Не, я іду у не той бок. Карацей, я просто скарыстаюся фаст-трэвелам. Трэба просто знайсці бліжэйшую кропку. А вось яна. Што, я не магу? З дапамогай фаст-трэвелу? Ну так, напэўна. Стоп. Я хочу з косткай зафаст-трэвеліцца.
Гэта немагчыма? Немагчыма. Не, зараз па апошняе кацянятка рушым. Вось, гэта сюды. Чого ти палиш? Ні, нам трошки в інший бок. Чого злуєшся? Ні, тільки птушку, добре. Дякую, що птушка зосталася хоча б за мною. Найс. Стрей змянився, сапраўды. Холера. Нешта я не разумею. Я, напэўна, іду ў адваротны бок. Ось, калі я іду сюды. Я іду... Гэта... А! Не зусім. Холера. Мне складана карыстацца мапамі. Не зусім. Ау! Я ляснулася головой. Не. Мабуть, сюди. О, не. Там... Ей! О, я так высоко. Найс. О. Мне треба скрасти ейну ежу. Не, ну коли треба, так треба, вядома. Ах ты, пачвара! Не, ну цяпер гэта справа прынцыпу. Ды як так можна? Не, ну... Гэта не окей. Всё. Цяпер у цябе тут няма ўлады. А, не, яна зараз будзе ўключаць. Не. Всё. Не! Ах ты, конечно. Вось, конечно, мразота. Не, ну... Вы бачили? Капец. Так, трэба рабіць всё хутка. Побегли. Найс. И что ты теперь скажешь?
Злая жанчына. Няма у тебе больше обеду. Жесть, конечно. Вось калі б ты не облила мяне вадзічкай, то, мабыць, яшчэ і не крала б я твой абед. А цяпер ужо ўсё, справа прынцыпу. Так. Дзесьці тут мусіць быць качанятка. Але дзе? Ой, дзякуй вялікі за кліп, Хэтхампер. Не. Цікава паглядзець, што там за кліп атрымаўся. Пачакайце. Трэба, вядома. Ах ты, пачвара! Паскуда, рэальна, ну. Не, ну цяпер гэта справа прынцыпу. Ды як так можна? Не, ну. Гэта не акей. Всё. Цяпер у цябе тут няма ўлады. Трэба, вядома. Дякую, вялікі Хэтхампер, дякуй. Так, пакуль што вернемся на мой твар. Ці не, добра. Так, агульня, ось агульня. Я тут бачыла, дзесьці ёсць. Во. О. Я могу быть мухоморчиком. Так. Это важно. Я мухоморчик. О, это что такое? Не, ну а чаго? Утульна. Еще так лягла просто. Капец. Ну... Та еще срака, конечно, малая. О! Треба яго абкрасці ще. А! Хэтхампер, ты лепшы просто прамоўтар драгаўторака. Дзякуй вялікі. Тебе вельмі хороша атрымліваецца. Реально, я пачынаю думаць, што, блин, за такое трэба грошы плаціць. Так. Что у нас новенького? У нас рыбс! У нас есть рыбс! О, до речі, я ела такі рыбс. Гэта насамрэч не рыбс, гэта салодкая штука.
Гэта вафлі. Я б не сказала, што гэта падобна на вафлі, але гэта салодкая штука, вельмі салодкая. Я ела, ось тут было на канвенце, магчымасць такі купіць канвенце на настольных гульняў. Мяркуеш, варта мець працу. Калі б, ведаеш, я б з задавальненнем, калі б я магла зрабіць стрымерства сваёй фултайм працай і плаціць яшчэ табе за тое, каб ты рабіў всялякія штукі, з задавальненнем бы, праўда. У цябе просто так хораша атрымліваецца, што, ну вось праўда. Так. Ага, як адцягнуць яго на ўвагу? Так хочацца, каб аднойчы... Не! Божахна. Аднойчы... І не так, каб праз гадоў 10 стрымерства стала, ну, стрымінг на беларускай мове стаў папулярны, і гэта можна было сапраўды зрабіць. Так, каля ласачка. О, нігірі! Ой, дзякуй, Краш, дзякуй. Вось, і Хедхампер бы зарабіў курсы модеру. Ну вось праўда, я не ведаю. Напэўна, гэта проста наіўныя такія мары ў гэтым сэнсе. Сапраўды 69 цяпер? Ну амаль. Дзякуй, вялікі Краш. Глядзі, якая гульня, глядзі. Вось. Гэта, напэўна, наіўна марыць пра такое. Проста хочацца вось сапраўды, каб у нас быў такі большы маштаб. Мне здаецца, што наша кам'юніці заслугоўвае мець большы маштаб і мець больш гледачоў, і больш усяго, больш рэсурсаў усялякіх. Не тое, каб я хачу проста стаць знакамітай і ўсё такое. Вядома, канечне, не буду адмаўляцца, што было б, напэўна, крута гэта зрабіць сваёй фултайм працай і проста сканцэнтравацца на стрымінгу і ўсё такое, але насамрэч гэта ж не проста пра адну мяне. Было б крута, каб хаця б хтосьці з нас адзін, нават не я, хто заўгодна проста меў вялізную аўдыторыю менавіта з Беларусі і платформу. Было б так крута. Моя котка скукнула перада мной адначасова з тваім рэспаўнам. Яна таксама зарэспаўнілася. Дарэчы, Краш, бачыш, у мяне той самы рыбс, які, памятаеш, я табе прывезла з канвенту на столак. Японскім. Рыбсік. О, рыбка! Вось, значыцца. Рыбка. Ён яе хавае. Так, значыцца так, нам трэба... Што нам трэба зрабіць? Нам трэба дачакацца, калі ён зловіць рыбс, і сцягнуць яго. Всё, вось наш шлях адыходу. Чакайма. Так. Чал. Так. Качаняты вучацца, так. Давай. У яго ўжо рыбсы, можна аднім з намі падзяліцца. Давай. Sharing is caring. Давай. Ну, где рыбсы? Бро. Где рыбсы? Меха па-азерскі, мур-мур-мур, дзякуй вялікі за то, што застаешся ў кацінай сві. Колькі? 13 месяцаў, божухна. Вялізны які каточак. Дзякуй. О, дзе рыбс?
Где рыбс? О! Где рыбс? Эй! О, О, не! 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 Ты курва! Мой рыбс! Мой рыбс! Позерский не активовался. Так, пробачьте. Где Позерский? Ось. А не, это не то. Капец, ён скраў майго рыбса. Давай, погнали! Ён скраў рыбса. Давай, давай, давай. О, так, господарство. У нас є шанец. Схопить, бежать. Блять. Нет! Так, я знову гэта зрабіла. Так, осторожно. Небяспечны момант. Вось навучылася рабіць. У іншы бок, у які? Ну, кшталту, я просто, калі кірую... Давай! Дзе мой рыбс? Злыя людзі, ну! Чаго табе? Ён уже колькі? 3 рыбсы злавіў. І мне 1 рыбс, яму шкада. О! Так, фуф. Давай, давай, чао. Мой рыбс, мой рыбс. Все. Все, я все рыбсы съела. Я реально съела всех рыбсов. Я реально съела всех рыбсов. Ха. Пройшла гулю, атрымліваецца. Амаль што. Ну, усе гэтыя рыбсы мне былі патрэбны на той, каб я змагла вярнуцца да хаты. То бок я ўжо магу вярнуцца да хаты і прайсці гульню за стрым. Але давайте вернем качанятак, вядома. Атрымліваецца, я реально пройду гэту гульню зараз. Ага. А, мы тут былі, дарэчы. Ну, гэта зрэз атрымліваецца. Ой, прабач, котка. Ну, людзі, канешне, злыя, капец. Ну, чаго табе чал? Вось аднаго рыбса шкада. Там той рыбс. Так, капелюшки обов'язково. О, дискетка. Хі-хі-хі. О, капелюшек. Мы яшчэ аднаго рыбса знайшлі. Цяпер гэта немагчыма, наколькі смачна выглядае, кажа апісанне. Дзе наш рыбс? Ужо 3 рыбса. Эти котка. Ну.
Кому треба IT-борода, каліё, IT-котка? Ой. Упс. Я дурное котяня. Так, я хочу качанятка знайти. Дзе яно, гэтая качанятка? Месца для спунек. О, качанятка! Я бачу качанятка. Найс. А не, гэта было, напэўна, маё качанятка. Якое просто заспаўнілася. А, падман. Які падман? Дзе тое качанятка апошняе? Стоп. Во, нібыта дзесьці побач тутака. Так. Амаль лакалізавалі, цяпер засталося знайсці Ага, заблакавана. Мабыць, нам тут і трэба ісці. Ось тут мы уже были. Тут, мне здаецца, я таксама ўжо была. Добра. Мабыць, з нейкага іншага боку гэтае месца абысці. Ага. Блін, ну паходзе трэба нешта прыдумаць з гэтым сабакам. Выглядае, што так. Мя. Зразумела. Мо сапраўды. Зараз так паспрабуем. Не так. Капец, якая я моцная фоточка. Тільки б хапіла моци. Калі падумаць, то сюжэт тут вельмі падобны на сюжэт Стрэй, у тым сэнсе, што ў Стрэй мы котка, якая таксама са свайго звычайнага месца, дзе жыве, трапіла ў нейкае незнаёмае, і мы мусім нейкім чынам вярнуцца, ну, да хаты, атрымліваецца. Хаця там хутчэй не да хаты, а да сваіх каткоў, сяброў. Я просто боюся скончыць гульню зараз. Зарана. Я цяпер вулічная котка. Я просто так да хаты не вярнуся.
Холера. Я вось туди уже не вернуся за бліскотками. Холера, моя вже знову не туди пішла. О. О! Это та самая птушка. Так, я жудасный босс кот. О, 4.20. Ты такая злая. Дякуй. Да, табака, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Теперь удар Геку. Ти знову проіграєш, бос кот. Знову чудовна перемога для Геку. Почекай, покуль мой брат почує про гэта. Все. Ёжик? Там курва єж. У мене нема. Треба хутенько знайти блискучку. Гэта термінова. Там на курва єжа блискучка треба. Холера, де ж там той гэты... Я ўжо цалкам у іншым месцы. Зразумела. Добра. Давайте зафастрэвалімся адсюль. Я збіралася вось паўгадзіны таму скончыць. Але, як можна убачыць, трошки пайшло не па плане. О, краш. Вярнуўся на сваё месца. Вось сюды не прайсці. А, ой. Не, куды? Ну что гэта такое? Отчапіся. А, нормально, ён вось мяне праз вадзічку перацягнуў. Нормально. Вось я яму вось так бы і вось так бы. Вось. Верніся, давай, верніся сюды. Верніся, я табе вось так. Ну, без каски сапраўды нельга. Чаго я туды паперлася без каски? Ось, собака.
А, ой. Так, я вось думаю, што сапраўды варта скончыць. Паспрабаваць хаця б. Або жыхну. Нешта мне трэба сапраўды казку. І вось я знову побач. Ля таго самага месца, дзе я не магу знайсці качанятка. Капец, а дзе? Вось у гэтым мінус таго, што гульня выйшла літаральна зараз. Дзе шукаць гайды? Хто мне падкажа, дзе яшчэ адно кацяня? Качаня. Я заблукала. Ну. Складана. У гэтым мінус гуляць у гульні, якія выйшлі толькі што. Напэўна. Ніхто не падкажа нічога. Усё трэба самой. А ой. А вось. Ага, вось гэта злы сабак з пачатку гульні. Дарэчы, а дзе костка? Я недзе пакідала побач костку. Ага, напэўна, так, з парталам побач. Халера. Походе не. О, там блескучки. А, ну так, я ж на їх не могу. Блін, мабуть, паспрабаваць залезці вышэй. Мне здаецца, што вось там мне дадуць нейкі магчымасць караскацца па гэтых плотах. Магчыма. Так, але гэта сабака не есць косткі. Ён дурань. О, фу. Цудоўна. О. А, всё? Я вернулась до хаты? Ці гэта не моя хата? Трошки спужалася. Вітанки, молоточок, вітанки. І вітанки, каточки, молоточка. Ой, там же молоток був. Ось уже не покажу, тому що скокнула до хати. Тут у гульні ёсць молоток. Колькі ты заплаціў грошай за гэты молоток? Ці з табой дамовіліся? Дзякую за вадзічку. На выкарыстанне молотка. Ага. Выкарыстанне твайго вобраза для гульні. О! Там ще котка. Молоток. Ультануть вирашу. О, гэта... А что ты тут робишь?
О, яни тусуються з реальним Геку. Найс. Супер. О. Ён мені позичив, каб крацей шацунку у моїй справі. У тим сенсі караскання. Ну. Гэта янот, ён паўсюль. Гэта мясцовы доктор Хто. Ну, я не хочу докараскаться до конца гульні, я хочу докараскаться до нейкага паварапу. Ці, мабыць, я просто сапраўды штосьці... не заўважыла, што цалкам верагодна. Рэальна, нібыта гэты сабака, яго можна неяк абысці, ці я просто не бачыла ягоную гэту місачку. Ось так. О, молоток! Во! Молоток! Вось. Коллаба. Стримерская коллаба. Бач? Пробач, молоток! Не отписывайся, коли ласка. Я не навмысно, у меня просто лапки. Дякую за водичку. Тихо, это осуджальная водичка теперь. Яка хата. Ау. Водичка. Капец, я долезу. Я долезу, спадзяюся. Я долезу, я абавязкова долезу. Водичка помсты. Ну я сапраўды ўжо да прыбіральні хачу. Помста атрымалася. За малатка. А! Все, качаняток мы згубили. Дякую вялікі за кліп Headhunter. Вось будзе чаго у TikTok закінуць.
О, глядите. Это лялечка и хатка лялечная. О, это мило. О. Самолетик. Добре. Паузем, паузем, паузем. Няўжо сапраўды качанятка мы не знойдзем? Я не хочу не знайсці качанятка. Я не ведаю. Я ўжо не ўпэўненая. Я просто бачыла крука апошнім разам, калі спрабавала залезці. Я подумала, што вось зараз крук дасць мне новую нейкую здольнасць. Зараз я яго, калі лезла, то я не ўбачыла. Таму цяпер я сумняюся. О, не, гэта фарба. Цяпер я мастачка. Прыгожа? Я лічу, што прыгожа. Пайшлі. Не! Всё. Прабачце за экстрэмізм. А як караскацца далей? О, коткі ядуць. Нейкая гэта будынак гэта нібыта горад нумар 2. Так, спидранерские техники пошли. Все, все. Все взломали. Все взломали. Добро, давайте тогда спустимся. Ну так. Куды ісці? Чаго рабіць? Літаральна па ходзе вось... Так, дзе мапа? Мы яшчэ не разблакавалі нейкія 2 фаст-трэвела. То бок у нас яшчэ контенту мусіць быць. Няблага, нібыта. А, ой. Што, супер, машина? Напэўна, можа быць, её качаня і ў вертыкальным горадзе.
Але я ўжо не ведаю, напэўна. Ну добра, яшчэ 10 хвілінак і я іду спунькаць, бо я ўжо, шчыра кажучы, стамілася, заблукала. Магчыма, тут варта глядзець свежым поглядам. Недзе тутака яно. Як туды трапіць? А, не, я туди могу трапіць. Значить, це не туди. Так, напэўна, сапраўды, трэба будзе ладзіць яшчэ адзін стрымчык, чыста на тое, каб усё пазбіраць. Думала, зараз як прыгожа за адзін стрым усё зраблю. Ну добра, першапачаткова, вядома, гэтая мэта ўвогуле мне не стаяла. Першапачатковая моя мэта просто пагуляцькаць. Гулю на рэлізе. Што на гэтым канале не дужа часта здараецца. Але без гайдаў цяжка жыць. А ніхто мне не падкажа, куды мне ісці. Ось тут крама. У краме мы разобраліся. А што тамака? Чакай, чакай. Ужо йогайды? Капец. Як хутка. Хаця, мабыць, гэтыя ж ключыкі на гэту гульню давалі, па-першае, кабусьці некаторым крэатарам давалі ключыкі, магчыма, які-небудзь часопіс ці медыя там ужо зрабілі таксама. Вось, таму што ў іх былі ключыкі. А яшчэ тыя, у каго Switch, у іх таксама гульня зранку была па ходзе. Таму, так, у іх быў шанец. Так, ну, я на даху. А вось, качанятка, бачыце? А без ніякіх, карацей, ніякіх гайдаў не трэба. Я сама змагла, я моцная котка. Якія ў мяне лапкі. Я могу быць чарцяняткам. Так. Бррр. Дзе яна? Кацін! Так, я могу быць кацін! Я кацін! Ага. Ага. Так, нам трэба гэтая качанятка. Ось так.
Ізі. Все. Ходім до батька. Де він там? Ён мусить бути недзе побач. А вось, вось. Можем зараз зафастревелиться просто. Бачите, мы еще не доследовали, у нас 3 навод фастревела. 1, 2, 3, 4. Все на месте. Какая полегка. Все, качанятки на месте. Все, я у параде, татку. Я был в большем параде. Нет, ты не был. Я был так само. Я. Дети, спокойно. Вы все у однолького парадку. Было вельмі вас усіх круто познать. Так, дети, ці вы подякували котцы за тое, што яна вам дапамагла? Дякуй! Скажи так. Нет тебе. Не тебе. Мы кажем дякуй котцы. Дякуй, котка. Мы любим тебя, котка. Тато, тебе треба сказать это так само. Докладно. Дякуй, котка. Калі ласка, возьми гэта у якасці ўзнагароды за ўсё, што ты зрабіла. Мы цяпер таксама качка! Цяпер гэта будзе нагадваць табе, што ты цяпер назаўсёды частка нашай сям'і. Дитя. Чого ти глядиш? Так. Я теперь з вами. Поглядел на чуки, здаецца, можна скинуть фарбу на аўто, кинуть банан под ноги, каб мне хто паслізнуўся і скинуть телефон в унітаз. Божухна. Вось апошняе гэта асабліва злосна. Всё, спіць, ён шпунькае, ён спакойны, шпунькае. Ачмурэць. Я нават не думала займацца такімі жудаснымі рэчамі. Ну так, яшчэ ж трэба хамелеона шукаць. Добра, я думаю, што на гэтым можна скончыць стрым. Я вось толькі зараз знайду месца, дзе я змагу паспунькаць. І можна будзе завяршаць нашу прыгоду сённяшнюю. Вось. Так, пачакайце. О! Hello! А вось ты дзе. Так, поехали. О, до речі, можна, давай. Давай.
Так, а дзе гэта было? Давай. А, не туды, не туды. Так, ну фотки рабіць гэта можна. Я не туды зафастрэвіла. Втревілілася. Божечко. Ось, дзе? Качанятка. Упс. То бок туды сапраўды можна прынесці качанятак і атрымаць за гэта ачыўку ўсіх. Ага. Так, сапраўды так, блін. Колькі тут актыўнасцяў, я яшчэ зразумела. Сапраўды цягне яшчэ на стрым. Так, давайте... Место на спунечке, блин, пробачьте. Десяти было. Давайте пошукаем, где мы уже были. Вось тут такое ее место для спунечек. Нібито. Ці не. А не, няма. Во, у краме ее. У краме. О, капелюшек, капелюшек. Так, давай. Ешь! Мы можем быть... Ей! Мы можем быть курвоежем. Ей! О, и он бежит за мной. О, ще костка. А чому я не можу взяти? А ось. Я не ведаю, навошта я скрала гэты телефон. Няхай собі лежить. О, костка. Тут побач є собака. Так, але спочатку треба знайти унітаз, розумієш? А вось! Капець, я сама... Вось! Треба було сапраўды обійти, вось. Так. Молоток, не пужай! Гэта молоток, які зваліўся адтуль, божухна! Молоток, дароў. Все. Так. Молоток на месте. Где тут прибиральня нейкая? А ой. Я ведаю, что каля гэтай стройки, ну вось там, где будаўніцтва ідзе, там ёсць. Каля будоўлі, карацей, ее прибиральня можем туды аднесці.
І ось туди треба істи спунькать. Капець. Складано як. Весь час нові задачі знаходяться. Тяжко бути коткою. Ну, чел уже, походу, нас згубив. Поході. Гэта файная навіна. А где тут будаўніцтва? Ой, мабуть, тут таке? Ось там крама. Але я вже зараз іду не до крами, а іду кинуть телефон у прибиральню. Тому що вельми хочу гэтага хедхампер. Як я можу йому відмовити? А где? На версії мапи? Дякую, дякую велике. Добре, что гэты собакин теперь спокойны и не будет чапляться. Так, на версии мапы... А, там намаляваныя будаўнікі, сапраўды, дзякуй. А тут, до речі, не адкрыты fast travel. Так. Я спадзяюся, не пра... Ён не знікне нікуды. О, телефон на месцы, цудоўна, цудоўна. Наша здабыча. Всем окей, что телефон несет котик, и котик несет телефон? Нормально? Питання не возникає? Ну і добре. О, знайшла, божухна. Десьці тут, а побач мусить бути прибиральня. Нам треба каска. Все, теперь мы по технице безпеки. А, не-не-не. О, и он нас сапраўды теперь не выкидает, потому что мы у касцы. Так. Блин, ну мусить быть дзесьці побач. Я літаральна там знаходзіла гэтага... А, во! Хамелеона. О.
Капец. Добра. Добра, не будзем шукаць месца, дзе паспунькаць. Я думаю, што гэта цудоўны момант на прыбіральні, дарэчы, да якой я зараз пайду, як толькі мы скончым стрыміць. Вось. Всё. Дзякую вялікі. Боже, на прабаце. Дзякую вялікі за гэты стрым. Мне вельмі спадабалася гульня, яна вельмі утульная, вельмі шмат абсалютна чыста кацінага контенту, вельмі класная. Я вельмі задаволеная, што атрымалася яе пастрыміць у дзень рэліза. Вельмі класна было. Дзякуй. Дзякуй табе, Аргана, за тое, што прыйшла. Дзякуй усім астатнім, хто прыйшоў. Было дуже круто. Гульня сапраўды проста цудоўная. І я думаю, што я не ведаю, магчыма, у суботу днём я яшчэ магу пастрыміць, ці, мабыць, дзесьці на наступным тыдні, калі ў мяне будзе час, то будзем збіраць яшчэ гэтыя капялюшыкі, глядзець на сайт квесты, тут вельмі смешныя ачыўкі. Я думаю, знойдзем чым заняцца яшчэ на адзін стрым. Вось, а цяпер давайте знайду, каго мы парэйдзем. Хвіліначку. Ты ўвесь час быў тут, малаток. Бачу, што мы цябе знайшлі, што ты не канчаткова быў згублены. Все нормально. Так, хто у нас? Хто у нас зараз жывым? Стрыміць. О, Шагрэль, канешне, вось Шагрэль, капец, колькі ён... Колькі ён гадзін на тыдзень стрыміць, гэта проста немагчыма. Калі ён усё ў жыцці сваім паспявае. Жесть. Мяу. Мяу. Крацей, добраноч, мае даражэнькія кацяняткі, салодзенькіх вам сненяў. Дзякуй яшчэ раз за тое, што прыйшлі, і заскоквайце хутчэй у скрынку, панясу вас да Шаграэлю. Будзем разам варкатаць у чаціку. Пакулькі.